Так, усім здароўкі. Усіх вітаю. Сёння крыху пасталкерым. Даўненька ўжо не было на стрыме сталкеру. Мяркую, зноў ужо трэба вяртацца ў гульню і нарэшце ўж скончыць яе. Так, на чым мы там спыніліся пярэднім разам? Я так наколькі памятаю, трэба будзе зараз у карчму вяртацца. Зараз пачакайце. Так. Ага. Ну, карацей так, наколькі я памятаю, зараз па квесту трэба будзе рушыць у карчму. Трэба крыху зноў жа прызвычаецца да кіравання. Можа, пакуль мы на кардоне пахадзіць тут, пашукаць схованкі? Я думаю, мы не ўсё тут залуталі. Так, пішуць, што недзе тут. Не зразумеў? Ці гэта на даху? А, гэта мусіць быць на даху. Эх, шиночка бы зараз свеженькая, тупченая. Да и с черным хлебцем свежим, с чесночком. Так, добра, возьмем. Я мяркую, мы калі да карчмы дойдзем, скінем гэта ўсё. Так, ці мог я тут нешта яшчэ не лутануць? Ствол униз. Добра, добра. Думаю, все. Ей, Мічений! Ходи сюди! Є тема для розмови. Але от згадалося. Якось Так, добра, давай з тобою порозмовляємо. Вирішив старий долговець вийти на пенсію. Слухай, значний, як ти вчасно, нам вельми треба помоч. Всі Слухаю. знають, що долговці... Я фанат, після Вовка тут войтом застався. Учора приходили колькі найміту, жорсткі дядьки, траса. І моцно припинули. Да ні, каже. Мовляв, день Нет у нам, меня оружия каб з никакого. вёскі прибратися, бо цяпер, значиться, гэта їхнє місце Да буде. нет у меня ни Сёння яны пулемёта, маюць ни зноўку автомата, прыйсці, ни ну і патронов, размовы. ничего. Як ти розумієш, гэтым разом не Ну не скончыцца. може в тебе нічого не І бути. што вы змеркавалі? Може, хоч пістолет Мы змеркавалі ў якийсь іх пастку злавіць, бо А той адкрытай стоїть бойцы, і гадаю, тільки нам що не не плюється. вытрымаць. Рыштунку іх будзе здароў. Да і тактыку ведаюць гуглом. А тут у мяне дзеці. Ну, засядем ціха ў хатах, нібы мы праўда пайшлі. А як будзе удалы момант, то навалімся. Ды толькі такіх ваяроў, як ты, нам вельмі не стае цяпер. А пасля бойкі паквітаемся, не будзем... Не адбудзем, дзякуем. Ну, дык што, ці паможаш? Памагу, вядома. Так, прапаную за сталы час рыхтавацца да бойкі. Плян такі. Зеляпанаў я ў хаты і скляпы разганю з наказам не вынікаць, бо адбяруць жыццё ў дзецюкоў. А мы з табой і пару умелых хлапцоў засядзем там, дзе можна зручна абстрэльваць зону вакол Вот я агню. зараз зіграю. Як яны агню прыступляцца, мы іх і гвазданём адсюль. Яны спомніўшы маюць з'явіцца і думаю, што зусім неўзабаве. Вось жа шукай ухоўку з добрым гледзішчам, а за маім загадам і пачнём. Ну ты, ведама, сам глядзі, як на адкрытым месцы, думаю, ацалець шансу мала. Мяркуй. Добра. Крацей. Зараз пабягу просто ў соло, развалю гэтых бомжэй. І захаваемся на ўсялякі выпадак. Ну, так разумею, гэта яны ўжо тут.
Куди ти побіг? Головне, каб збоку не пайшлі абыходзіць. Дзе ён нешта, я яго не бачу. А. Гэта кабаны? Так колькі іх яшчэ засталося? Ну, быццам бы ўсё, ці не? А, вы... Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене. Мічений, ти теж ходи сюди. Поговоримо. Ну, гэта было даволі хутка. Можна, дарэчы, зараз палутаць, пазбіраць. Божух, на нешта тут я бачу, што на радары трупаў столькі. Так, дзе тут яшчэ памерлыя? Карацей, збіраем усё гаўно, тое, што знаходзім. Мы зараз усё гэта Сідаровічу скінем. Так, я уже быццам бы і рухацца не магу. Так, ну... Міхала Мальца снаражаем у якасці торбы. Так, хлопче, пачакай мяне тут. Нешта у меня такое адчуванне, што недзе штукі 3 з наймітаў загінула просто ад пачвар гэтых. Так, не зразумеў. Нехта ляжыць ці што? Так, чарговы нябачны труп, наколькі я зразумеў. Ці што? А, божухна. Дзе там ліхтарык? Так, хлопцаў, відаць, сабакі з'елі. Карацей, збіраем усё гаўно, што знаходзім. Так, бляха. Бо Сідаровіч тут побач, таму зараз пойдзем яму ўсё скінем. Так, а ты хто? Як зваць? Ігорка без вокі. Ну, гэта няправда, бачу 2 вокі. Усё добра. Вокі на месцы. Так, гэта апошні з тых, каго... А, не, гэтага я лутануў. Стоп. Пойдзем. Я ўсіх залутаў, бо грошы нам спатрэбяцца яшчэ. Так, так я не памятаю, дзе той, у каго я папярэднім разам складваў лут. З гэта ці які? Стоп, а дзе? Бляха. Так, ідзі сюды. Лес не згубілі хлопца, які у нас за валізу. Так, гэта аддавай мне сюды.
Ну все, друже, пойдем. Дайце неяк так з нашим сябрам. Каб прынамсі бачыць яго ісці. Я уже забыў, з кім там нам зараз паразмаўляць трэба. Хто тут замес ваўка ці як яго? Зараз хуценька распрададзімся і пойдзем назад у карчму. І я так спадзяюся, што ўжо мы сюды больш вяртацца не будзем увогуле. Так, друже, пойдзем. Хіба што можа паглядзець якія-небудзь схованкі апошнія лутануць перад тым як выправіцца. Адразу ж лутануць і тут жа скінуць усё Сідаровічу. Хлопцы дагэтуль сядзяць на пагатове. Всё, сябра, разняволься. А, стоп, гэта што, з кім Ствол униз. размаўляць трэба? Ну ты людажэр значаны, лепей на твоей дарозе не стаяць. Ну, мабыць. Так, 2500. А, ну толькі грошай даў. Вось, прыймі на памяць ад нас. Яшчэ шчыра дзякую табе за помач. Уратавалі мы малых, значаны. Всё, бывай. Так. Ідзем да Сідарыша далей. А хлопцы цяпер так заўсёды сядзець будуць? Ну, разнявольцеся, а то неяк неатульна. Павольнае падарожжа атрымоўваецца. Калі з валізамі хадзіць. Не-не, пойдзем. Бляха, неяк мы яго галавой аб лесвіцу б'ем. Глядзі, каго прыцягнуў. Повернувся. Ну, ды і не адзін. Так, давайте разладоўваць, што тут ёсць. Так. Давайте спярша прададзім аўтаматы, якія мы назбіралі. Бляха, 2000 усяго толькі. Непогано. Молодець. Так, забирай. Не, стоп, чекай. Якого дідька? Вось гэта таксама трэба разладаваць. Так. Ну, быццам бы ўсё. Бляха. Зноў трэба прызвычаецца да кіравання. Калі доўга ў гульню не заходзіць, так асабліва не памятаеш, на што ціскаць трэба. Так, медузу можа табе скінуць. І выкрут. Слухай, ведаеш, што забірай іх таксама. Непогано. Гарний товар. Ну, а то. Так, антырадзін я пакуль у сябе пакіну, я яго скіну, магчыма, у карчме. Забяры таксама одну бутэлечку. Непогано. Гарэлкі. Добре. Так, що у нас там по інвентары? Я мяркую, хопіць. Так, пачакайце.
Йоу, здоровки. Цицки так, цицки. Цицкаємо потрохи. Вдалого тобі полювання, сталкере. Да і тобі не хвореть. Ось ми ті гори нарешті вернулися у сталкера. Чекайте. Ну все, хлопці цяпер, відать, так назавсёды у такім стані. Я памятаю, што я не ўсё лутануў на гэтай лакацыі. Ёсць пару месцаў, якія я абмінуў. Я, дарэчы, і тут не глянуў гэтую схованку з бранёю. Выключна дзеля таго, насамрэч, каб прадаць яе, бо у мяне ў літак у любым выпадку лепей. Так, з бакланамі я змагацца не буду. Гэта не мае сэнсу. Эй? А что такое? Ты про что? Что ты мяў на увазе? Здоровки, Николь. Метегоры, что ты мяў на увазе? Что такое? Я нечто забыл? Ці что? Так, что я хотел? Броню... Я про вас якраз про броню найміта і кажу, что я... Ну, на вёске, так. Я її не буду брать. Ну, типу, який сенс? Я її хіба що возьму, каб одразу продать. Ну, мне лень крыху там скокать по гэтым, по даху. Ну, на даху, так. Что, прапановваеш вяртацца і скокать по даху? Ну, пойдем. Добре, зараз поскокаем. Так, не, дать шушпанов я не пойду, не. То есть туды я докладно не пойду. Я просто, гляди, я її зараз знайду, і я її одразу просто, ну, продам Сидорычу. Не, ну я уже, блин, пошел вертаться, шо нет. Так, я чую, что там пес недзе сзаду. Стой вы. Ну все, уже вернулись. Ну мы хутенько зараз, за спідранем, короче. Я так прикладно пам'ятаю, де яна ляжить. А може не. Чекайте. Де, бля? Стоп, а як заскокнути? Ну... Ага, окей, я зрозумів. Так, а де вона знаходиться? Чекайте, я просто не зовсім пам'ятаю. Та божух, біжи. Ай-яй-яй-яй. Недзе тут? Так, нет, стоп, я казав, що я пам'ятаю. Не, я нічого не пам'ятаю. Де вона знаходиться? Гэта говно? Не... Це яно? Чекайте, я... Мне ліхтарик потрібно. Так, все. Скільки вона важить? 5 килограммов. 6000. Чекайте. Ладно, короче, мы донесем до корчмы. Все, я все знайшов. Бежим.
Бяжим під гарелкою. Не можеш знайти чипси, так любі обирай тоді. Ну, у сенсі. З тих, які ухваляє Міністерство охорони здоров'я. Так, а да, як я вже казав, до бандитів я не пойду. Так, а тут хто? Тут же наші, хіба ні? Шедер взять? Можна, можна. Дякую. Так, это сябры. Чекайте. Стоп, а де я? Бляха, тут стільки схованків. Почекайте. Ладно, може я подумав, може я ще тут криху. Почвара, труп таскає. Може я ще криху болі тут часу проведу. Верніше, по-буржуйську. Так. Ствол униз. Слухай, я Ствол униз. зараз стволом тобі по голові дам. Ладно, малых пакуль забіваць не будзем. Але на іншай лакацыі, калі мне зноў будуць казаць ствол уніз, я адразу страляць буду ў галаву. Так, а што я хацеў? Текстурку забыли додать. Опа. Блять. Як заскокнути? А що я набрав знову? Так, давайте амаль позбавимся от усей ежи. Окей. Що там то я ще? Дайте хутенько просто. Бля, не отрымалось скокнуть. Хутенько пробежимся. Не-не-не. Стоп, я захраст, что? Алло. А что такое? Блять, я не сейвился. Регана, здоровки. Фу, божухна. Я думав, зараз прийдеться заладуватися. Так, ведаєте, що я казав, що ми не пойдемо до бандитам? І це треп, так. Але ми знайшли вийстя. Я казав, що ми не пойдемо до бандитів, але там нейка схованка, тому ми все ж пойдемо. Дайте хутенько им по голове наваляем. Тільки заховаемся на всякий выпадок. Хлопцы. Так, кабана я бачу. Где люди? Так. Так, наколькі я бачу по радарам, бомжа забили. Ти як туди залез-то? Не зрозумів. Стоп, я не по лесвицам?
Тихо, тихо. А сюди заскокнеш? А чому так темно-то, до речі? Так, чекайте. Сіна пацук, ходь сюди. Адзіна, што я ўвогуле не разумею, як ён сюды. А, тут такая лесвіца. Я думаў, тут такая лесвіца. Ну, вот у сэнсе, як драбіны. Я думаю, як ён по драбінам-то залез. Так, это не тое, каб нешта супер карысна, але возьмем. Пасрацца. Трэба, дарэчы, новы абакан альбо знайсці, альбо купіць. Капец тут трупаў, дарэчы. Блях, і ўсе з лутам. Що знову з валізою ходить? Та ёптать. Ну все, починається. Так, ти хто? Я Зеп Шародей. Пошли со мною. Так, де ще? Ось тут бачу. Ну я вже усіх так шукати не буду, ну калі нехта трапіцца на вочы, я лутану. Калі не трапіцца, дык і бог з ім. Чарадзея больш улезе, тут добра, што у кожнага улезе столькі ж, колькі ў чарадзея. Дзіціць ён модна ходзіць. Так, пачакай мяне тут. Ну, рухаецца он, прынамсі, дакладна, даволі чарадзейна. Блях, не-не-не, толькі не ў анамалію. Блях, я столькі гэта лутаў. Что? Что? Что такое? Что я сгубил? Бля, я сапраўды сгубил. Ну, 2%, 2% на телефоне. Так, я нешта не паспеў табе адказаць, правильно? Так, не, я бачу, ты ў чаце. Что ты мне рассказываешь? Это привет. Ника, ты привет? Докладно? Окей. Слухайте, а тут няма нешта накшталт, як у фалачы аўтаматычнай, ну, каб хадзіць можна было аўтаматычна. Так, стоп, а навошта я гэта раблю? Дзеля чаго? Дзеля грошаў, пэўна. Так, давайте... Не, давайте яшчэ скінем крыху пісталетаў. Я зараз хуценька збегаю. Так, ты, чарадзей, никуда не уходь. Побегли.
Ай-яй. Ты... Где? Господар Диклить. За сраку не укусил. Это что такое? Так я памятаю, не дзюпне. Так? Я нічого не памятаю. Бляха, я сюди прийшов дзеля нейкага пісталету. Блядь. Что за виноградные смаужи? Вы про что? Виноградные смаужи это нейкая ежа? Як у Гаррі Поттеру? Так, хлопец, ты это чародей? Так, это чародей. Ходим. Слімаки топ як жывёлы, ці як цукеркі? Так, мне здаецца, собака есть іншую собаку? Чекайте, як скинуть? Гэта канібалізм атрымоўваецца. Ці калі... Ці канібалізм гэта толькі датычныя людзей? Не упэўнены. Бо калі собака есть собака, таксама канібалізм, правильно? Вы, дарэчы, бачылі, што ў хлопцаў на заплечніках нейкі сімвал? Нешта накшталт канаплянага лісця. То бо калі мармелад з'есць іншы мармелад, гэта таксама канібалізм? Не ўпэўнены. Так. Ёсць дрэвы з такім лісцем? А, ну, дарэчы, клён? Я правильно памятаю? Я веду, дарэчы, наконт каніса, што тыпу это быццам бы на ангельскай мове, тыпу як род сабачых. Неяк так, яна неяк так падобна гучыць. Канада, ну так, Канада, все правильно. Я не познал, что хлопец с Канады, пробачьте. Далеко забрался от Канады. Ну, хоккеист некі, пэўна. У заплечніку гэтыя ролики, блядь, як гэта хуета называется. Ды клюшка зламаная. Добра, добра, добра. Ніякіх жартаў больш. Дзякуй, дзякуй, Нікут. Блях, я таго хлопца не вынес папярэднім разам. Хабар прыніс? Да на табе яшчэ аднаго. Каб табе не сумна тут было.
Так, давайте глядзець. Все? Давай гандляваць. Забирай гэты кал. Так, вось гэта я пэўна не разладаваў, але хер з ім. Так, патроны, якія нам не патрэбны, забірай. Вось гэта я таксама забірай. Найміцкі гарнітур, ён пакупае яго за 3900. Ды і хер з ім, няхай забірае таксама. І ўся гэтая вылазка нам дала толькі 5700. Ці каштавала яно таго? Непогано. Я не ўпэўнены. Гарний товар. Лишь шчыра. От так би завжди. Так, все, сам Як прибираешь. провітришся, заходь. Я пошел. Все, я все лутанул. Блять, ну быццам бы не ўсё. Ну, дарэчы, дзеля справядлівасці так. Ну, і наконт таго, што нас таксама ж у нейкі момант так жа хлопец прынес. Ворог. Стоп, гэта хто? Гэта вайскоўцы? Бля. Сука, я не заховывался. Пробачь. Алло. Абакан, дарэчы. Так, все, я больше не буду лутаць, гэта нічога не каштуе наогул. Не-не-не, мы открытую пойдем зараз. Я их не боюсь. Дарэчы, яны, наколькі я разумею, у аномалії трапляюць. Іх з'ядаюць дзікі. Дзе ён страляе? Не, я ведаў, што у вайскоўцаў, як бы так сказаць, голова выключна для того, каб есці. Я, блядь, разы 3 у яго шмальнуў у голову. Где твоя зброя? Давайте поглядим, что у них за абаканы. Ну, мы, дарэчы, у лепшым стане. Их можно довольно выгодно продать, или я красив. Я уже не буду тягнуть. Это некий баг. Думаете? Не, мне здаецца, яны сапраўды у пэўны момант, карацей, калі я не памыляюсь, калі разваліць вось гэтае КПП, якое там на самым пачатку вось гэтай карты. Ну вось яшчэ адзін. Карацей, калі разваліць вось гэтае КПП, яны потом ходзяць па вось гэтаму кардону. Хаця, магчыма, яны ходзяць і так, і без, ну, без гэтага. Так, стоп. Я ж пэўна не захоўваўся, правильно? Дзе ён? Ну іх броня вельмі жорсткая. Все, мне здаецца, я зразумеў. Карацей,
Гэта магчыма праз тое, што я разваліў вайскоўцаў, якія вось тут стаялі. Блядь, я ж наспужаўся. Ну можа і так. Не, я памятаю, што яны сапраўды, карацей, яны пачынаюць так рабіць, калі іх умоўна стрыгерыць на гэта. Так, як абакан падабраць? Бляха, ну іх ва ўсіх абаканы паламаныя. Во, вось гэты лепей за наш. Адзінае, што я цяпер падумываю пра тое, каб аднесці ўсю гэтую зброю да Сідаровіча. Ладно, я не буду гэтага рабіць. КПП якой за вёскай? Ну, так я ж кажу, не вынішаў. Не, вынішаў, так і напісаў. Не, карацей, тут альбо тут дзве падзеі. Альбо той факт, што мы зачышчаем тое КПП каля вёскі, альбо тое, што мы зачышчаем вось гэты праход праз чыгунку. Я, карацей, я хуценька бягу да таго месца, дзе схоў тут побач. У нас ёсць артефакт на трываласць, таму мы гэта хуценька зробім. Ой, бля, я памятаю, што гэты схоў дэбільны. Ай-яй! Неяк радыяцыйна. Тут неяк трэба разбегчыся, ці што? Ну, слухайце, атрымалася. А гэта не ўсё? Бачу. Какое-то говно поднял. Ау, болюча. Назбіраў усё, што толькі можна. І радыяцыю, і крывацёк. Слухайце, можа выкінуць гэта? Ай, ведаеце што? Да і хер з ім. Зато прынамсі цяпер бегчы можна. Я насамрэч сапраўды лютую... Дарэчы, дождж скончыўся, так ціха стала. Я лютую лухту зрабіў, што... Я лутаў некае говно і прыносіў Сідаровічу. А вось гэтыя аўтаматы, абаканы, якія сапраўды каштуюць грошы, я не прадаю. Да неяк по-дурному. А навошта мне абразанка? Блять, навошта я яго з сабой цягаю? Гаспадарства, загінуў гэты ліс.
Бля, ліс загинув. Яго ўсё ж з'елі собаки. Я сюди, до речі, не заходив. По нейкай причині, не зусім мені зрозумілий. Так, нехто тут курив. Вельмі шмат. Так, а як сюди пролезти? Я ж правильно роблю? Так. Треба неяк осторожно. Так, знайшли аптечки, знайшли ежу. Дайте что-нибудь съедим, что-нибудь выкинем. І ось гэта так само выкинем. Так, где я? Я у кустах заблукав. Хлопцы там з пачварамі змагаюцца бясконцу. Ну гэта іх выбар там тусіць. Маглі б просто сысці. Так, собак не чапаем. Бля, знову вайсковец. Ай-яй-яй-яй. Не-не-не. На вясков... Блять. На вайсковцев иди. Не шакали, видать. А ты нават не заўважыў, што сябра твой загінуў? Вось гэта я даў. Яны так выюць. Што іх нават крыху шкада. Так, заховываемся. Так, чекайте. Так, стоп, за сраку нехто кусать будет. Блядь, як закрыть? Так, это свои. Так, яны дакладна ў кустах заблукалі, як і мы. А можна прайсці? Ось тут. Я хацеў па плату крыху палазіць. Ну іх тут адзін нейкі тэрмінатар, які зусім усяму рады дае. Змітрок паўзун. А ты хто? Мартін Следчы. Гарусь партизан. А ще я якось чув. І Олег Напецкаль. З'явився, значить, у зоні. А ти хто? Почав приходити вночі. Павло А я таки не Шкаляр. збираю на вас таким страшним голосом. Водичка. Короче, все, лутаємо Попити. апошню схованку І як ото і... хто не дасть чогось сьорбнути або назовні полізе. Алло? Він того.
І ми заходимо з цієї локації назавсёды. Виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку і поліз до сусідів. І більше сюди ми Поліз, ніколи не виходить вернемось. І просить так, ото жалісно. Водички, водички попити. А, до речі, адсюль ішли військовці. Видать, хлопці одного забили. Я, правда, не розумію, як остатні пройшли, ну, мимо їх. Моя водичка потрібна. Бо, наколькі я пам'ятаю, військовці тут ворожі до усіх. І до сталкеров, і до одинцов. Все. Сыходим з этой локації. Нарешті. Я, до речі, запомпував нову іконку для гэтых. Як гэта лухта-то называется? Для пунктаў канала. Цяпер гэтая гаўна называецца накрыўкі ад бутэлек. Ну, карацей, вы зразумелі. Ну, іконка там такая ж, адмысловая, адпаведная. Крыху, дарэчы, смайлаў таксама пазаліваў. Маглі быць накрыўкі ад слоікаў. Я, дарэчы, ажно чытаў нейкі артыкул на звязда.бай, прысвечаны таму, як правільна казаць накрыўка ці вечкі. Выявілася, што калі датычна бутэлек, слоікаў ды ўсяго іншага такого, карацей, тое, што аддзяляецца ад таго, што накрываецца, гэта накрыўка. А калі гэта прымацаванае да той лухты, якая накрываецца, то гэта вечка. Ну, тыпу, як, напрыклад, у якіх-небудзь гэтых куфараў у іх вечка. Не, вечка, карацей. Зараз. Всё. Вечка, ну там тлумачылася, што вечка будзе гэта таксама нешта, што накрывае, ну, карацей, штосьці. Але вечка заўсёды прымацаваная да таго, што яна накрывае, у адрозненне ад накрыўкі. На звязде все так. На той самай, дарэчы. Я так зразумеў, там даволі шмат статей, ну, артыкулаў цікавых. Слухайце, а адкуль тут столькі і найміты ходзяць варожыя? Так нібыта, ну... Чаму іх ніхто не ганяе? Дык вось, я што хацеў сказаць. Я так зразумеў, там на звязде шмат цікавых артыкулаў, проста пра гэта ніхто не ведае. Так, а як лутануть? Почекайте. А як лутануть-то? Ежу у когось скрали просто. О, мы упершыню знайшлі, дарэчы, зброю под вось гэты калібр. Под вось гэты. Так, бля, я хазіць цяпер не магу. Ну, пра цікавыя артыкулы, я спадзяюся, вы зразумелі, я меў на ўвазе пра беларускую. Бо там хапаішні і іншых артыкулаў. Блядь. Собаки з'ели. Карацей, гарэлку мы не п'ем. Калі ёсць рызыка... Стоп.
Бляха, я напалохаўся, што гэта апошні сейф. Тут відаць просто нейкая, ну, бага з прыўюшкай. Ну, будем забивать наново. Гэтым разом не так удало. Так, взять все. Свободные сталкеры. Так, давайте что-нибудь съедим. Охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Ну, на конт тетки и звезды. Ну, я так разумею, там... Ну, такая же звычайная... Звычайнае асяроддзе, як у любым госе, хутчэй за ўсё. Не ўпэўнены, што там, ну, можа сапраўды цікавыя нейкія рэпартажы трапяцца. А, карэктавала, тыпу... Ага, все, зразумеў. Ну, тады, можа, ёй пашанцавала. Так, мне не спадабалася, дарэчы, тое паведамленне, якое я заўважыў на экране. По-моему, оно з'яўляецца, калі ты кагосьці забіваеш на тэрыторыі. Што такое? Ты чаго так на мяне глядзіш? Артур Самасуй. Бывай. Але ж пити у біса. Иди своей дорогой, сталкер. Де я розберуся. Холодного. Такого сталкера, щоб... Уніж. Все, нарешті дійшли. Увага! Чужий! А что такое? Находится на территории долга. Срочно уничтожить врагов. Правду про нього. А что я зробив? Внимание! Обнаружены враждебные элементы. Я здогадываюсь, что я зробив. Это, видать, простое, что я забил из гэтага хлопца. Так а что мне прапаноўваюць? Ён до мяне варожа ставіцца. Я як быццам бы не могу прайсці мимо яго. Ну, бляха, то-то я думал, что Самасуй так на нас... Ну, супер. Так а что рабіць-то? Так, ведаеце, я придумал. Все, побегли. Гэта, дарэчы, не тэрыторыя, ну, базы доўгу. Я не разумею, чаму яны так бугурцяць. Ну, забіў нейкага найміта. Чым праблема-то? Пачакайце. Ніколі не глядзеў на вось гэтых хлопцаў. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. Не, мне здаецца, не крыўдзіў. Ну, ў сэнсе, я там нікога не забіваў з доўгаўцаў. Растущей зоны. Не, гэта дакладна пра тое, што я забіў вось гэтага хлопца. Яны палічылі, як так нібыта я зрабіў гэта на іхняй тэрыторыі. Што неяк, ну, зусім несправядліва, бо ён там мяне мог даволі лёгка забіць.
І йому б нічого не було за це, докладно. Сволота мене із патронами Защитить кинув. мир от заразы зоны. Наша общая цель. Ну, самосуд все одно на нас глядить ніяк. Нядобро. Хлопцев ты забить можно? Иди своей дорогой, Ветераны Сталкер. Чернобыля. Который там на сметнику? Долго? Иди своей дорогой, Не, навряд чи. Сталкер. Иди своей дорогой, Сталкер. Защитить мир от растущей зоны. Иди своей дорогой, Сталкер. Все нормально. Короче, это докладно простое, что я забил этого З хлопца. машиною контролер вовтузиться. Ну, де я? Сталкер йому. Якщо ви шукаєте місце, де можна було перепочити, Проходь, не затримуйся. кинути на зуб, Так, давайте зараз скинем Для квест таких, як ви, завжди є щось інтересне. а, Сталкер, Крашмару. моя інформація може тобі пригодитися. Потім візьмемо квести від місцевих хлопців і потім далі проходити. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитися. Підходьте. Ну, подойди до мене, коли ласка. Кришмар, Біда. Ніхто допоміг. що ти глядиш на гэтую голову? Подойди, кажу. Як же ж я так? А, гэтых? Так, можна. У їх є фізика, наколькі я пам'ятаю. А ён довго буде так стоять? Чи він готовить нечто? Слухайте, може я криху тише зроблю, а то мені ніяк так єборить у вуші. Коли щиро. Може я, конечно, так само комусь ябору у вуші, але... Ну що тут зробиш? Як же ж я так? Слухайте, мені здається, я Крашмара покривдив. Зависает на тусе. Ніхто допоміг. Тобі сюди не можна. Так а як я з ним порозмовляю, коли не можна? Тобі сюди не можна. Блять. Кришмар. Ну, блять. А що робіть? Друже, порозмовляй со мною. Тобі сюди не можна. Давайте погуляємо криху. Проходь, не затримуйся. Я не ведаю, що я йому зробив, но він не хоче со мною розмовляти. Пойдем тоді на арену. Може, нам досяжні наступні бойки. Здорово. Слухайте, ёсць бой, сапраўды. Здорово, маю новый бой для цябе, слухаю. Вось ты дайшоў амаль да фіналу. Мацімеш бой з майстрам. Так ён адзіны, але мае экзашкелет і FT-200M. Старшом станеш. Як схопіш чаргу. Яшчэ цябе чакае неспадзеўка, пра которую я не магу расказаць, але дам параду. Рыхтуйся. Мо двубой не будзе лёгкім. Пераможца пяройдзе да фіналу, ляці. Карацей, я ведаю, що нам зараз будзе за неспадзяванка. Неспадзёўка. Я гатовы. за участь у смертельному двобої. Неповторний мічений проти майстра, але із невеликою зміною. Ви Так, я зараз... Ну, короче, я заховався, і я яшчэ раз... Давайте я яшчэ раз тут заховаюся. 2000, поїхали! Тут, карацей, у нас ёсць толькі нож, але справа ў тым, што нам даюць таксама 4 гранаты. Таму мы зараз паспрабуем закідаць яго гранатамі. Дзе ён? Бляха, я аби я кину. Він
Готовы. Не зброя, якою ми користуємося. Ну, слухайте, гэта было даволі хутка. Ми самі. І з першай спробы. Ну окей. Я насамрэч думаў, што зараз гэта будзе на некалькі траяў. Не, атрымалася. Ты перамог, вось твоя нагарода. Слухаю. Віншую, ты дайшоў да фіналу, застаўся апошні этап, згубны бой. Тут кожны сам за сябе, сам сабе. Апрача цябе ў бойцы брацімуць удзел яшчэ 4 сталкеры, усе майстры, усе маюць экзашкелеты і ГП-37. Але гэтым разам усё сумленна. Ты мецімеш такі ж рыштунак, але ніякіх лекаў. Гатовы? Давядзі, што ты найлепшы пайшоў. Не гатовы. Сьогодні і лише сьогодні. І за званням майстра арени. У ньому беруть участь. Слухайте, ён сказаў, што кожны, ну, супраць адзін аднаго. Так яны ж там стаяць усе разам. Калюжі крові і поту. Давайте пачакаем, пакуль яны адно аднаго пазабіваюць. Жодних правил. Отже, нехай Типу, які сэнс увогуле страляцца? кращі. Почали. Все? Я так думаю, 2 засталося только. І недзе яшчэ адзін ходзіць. Не, іх... Бля, яшчэ 2. Бля, хлопче мяне на полоху. Майстрові арени. Єдиний і неповторний. Це, до речі, навіть ось гэтых хлопців можна забити. Хто заслужив на те звання? Слава Нічому! Виконання небезпечне, але добре Я сподіваюся, до речі, мені нічого не буде за те, що я хлопця забив. Ходьте до бару. Ну все, ну, це правда. Гэта было хутка і проста, до речі. Потім поразмаўляем з крышмаром. Цяпер мы мега-майстар, і я спадзялюся, цяпер ён з намі будзе размаўляць. До речі, што я хацеў сказаць таксама. Проходь, не затримуйся. Я акрамя вось гэтай іконкі, якую на пункты канала закінуў таксама, ну, пра апгрэдзіў смайлы, закінуў там новых смайлаў, у тым ліку анімаваных. Дык вось аніміраваныя смайлы на некім, карацей, чакаюць пацверджання з боку Твіча, і я не ведаю, колькі гэта ввогуле будзе цягнуцца. Я так почитав в інтернеті, гэта може заняць Тобі сюди не можна. пару гадзін. У кагосьці гэта занімала некалькі тыдняў. Підходьте. Як з ім паразмаўляць? Слухайте, давайте ведаеце, што я зраблю? Можа ён зараз раздупліцца. Все, нарешті. Ну що, мічений, приніс документи з X-18? Так, ось вони. Ситуація прояснюється. Я давно припускав, що випалювач мізків – штучна конструкція. Це такий собі експериментальний випромінювач Кайманова. Саме його частини виготовлялися в лабораторії X-18. Зараз порозмовляємо з У цих Кришмаром. документах є посилання на лабораторію X-16, куди відправляли Криху готові блоки. погандлюємо. Розташована вона на території виробничого комплексу біля озера янта. Там неподалік А, табір учених. божухна, блях, Вони я... мають підказати. Бля, Мітигори, пробач, я, точніше. короче, я тебе неправильно зрозумів ввогуле. Так, ти мав рацію. Сейф усё лікує, як звичайно. А яшчэ бываюць такія сітуацыі, калі, напрыклад, ты камусьці заходзіш у спіну і там, напрыклад, каб ножом забіць. І ты перад гэтым захоўваешся, там амаль перад самым забойствам.
і у цябе, напрыклад, гэта не атрымоўваецца, і ты заладоўваешся на нова. І там заўсёды абсалютна выпадкова ты можаш трапіць на тое, як распаложаны, карацей, вораг адносна да цябе. Так, карацей, што там? Ну што значна, ці прынёс дакументы з X18? Сітуацыя з'ясняецца, як я меркаваў. Выпальнік мазгоў штучны, гэта спробны эмітар Кайманова. Ягоныя часці якраз выраблялі ў лабараторыі X18. У тэксце ёсць пасылкі на лабараторыю X18, куды выпраўлялі гатовыя блокі. Яна схавана на тэрыторыі вытворчага комплексу пры возеры Янтар, а паблізу навуковы бункер. Там, пэўна, ведаюць болей. Цямна? Ситуація складна. Тобі треба пробратися до вчених і довідатися, де знаходиться лабораторія X16, щоб добути відсутню частину документів. Карацей, типу там сапраўды, Ти кожен як? раз, калі ти Готовий? зладовуєшся на ново, ворог може там, ось він іде, наприклад, і він спиною до тебе і йде там наперед, так? Після заладування може глядіти увогуле у інший бок абсолютно і рухатися вже зусім у інший напрамок, і тому, карацей, нельга на гэта пакласціся, што пасля таго, як ты заладуешся, усё будзе тое ж самае. Не, тут звычайна, карацей, гэта крыху выпадкова. Так, усё, што трэба зрабіць, гэта схадзіць на навукоўцаў, даведацца, дзе схаваная лабараторыя X16, каб там здабыць патрэбныя нам дакументы. То як, ці гатовы? Гатовы. Што да задання? Так, я яму нейкі артефакт скінуў. Давайте паглядзім, што у яго ёсць. Забіць вайскоўца. Залежыць ад таго, на якой гэта лакацыі. Калі гэта нам па пуці, на нашым шляху ён недзе знаходзіцца, то я возьму. Мясны скрыль, пачакайце. У меня ёсць мясны скрыль. У меня есть мясны скрыль, даволі шмат, давайте скинем яму. Один мясны скрыль. Што да задання? Наўзамен атрымалі 2500 і 2 навуковыя аптэчкі. Тушына вока я не буду браць. Бліскаўку. А што за бліскаўка? У меня ёсць такой артефакт. У меня ёсць адна бліскаўка, але я карыстаюся гэтымі артефактамі. Яны трываласць даюць. Так, гэта асаблівасці гэтага рухавічку. Ну, тыпу, з іншага боку, можа нават гэта і не так ужо і дрэнна. Ён такі сапраўды непрадказальны. Давайте ежу яму скидывать. Артефакты, якімі я не карыстаюся, давайте яму таксама скінем. Я ведаю, што у навукоўца можна больш выгадна гэта прадаць, але няхай так. Там не нашмат ужо будзе больш. Так, гэта прадаем. Давайте крыху аптэчак яму скінем. Вось неяк так. Што яшчэ? Ахова ад куляў. Крывацёк. Давайте скинем один мясны скрыль. Гандляваць. Паскидываем таксама бінты. У нас зашмат іх. Мне столькі не патрэбна. І крыху антырадына таксама. Не, да навукоўцаў яшчэ не хадзім, мы зараз пойдзем. Ну, у гэты бок. Далей па квестам. Давайте паглядзім. Так, гэтые заданні мяне цікавіць, бывае. Як справи? То зліва, то справа. Что-то интересное. Сталкер? Трэба, дарэчы, я запамятаваў, што пасля арэны ўсё ж артефакты здымаюцца з сябе. Підходьте,
підходьте. Для таких, як Так, ви, давайте всіх вось знає, гэты що поставим. інтересне. Ён памяншае трываласць, але у нас ёсць артефакты, якія дадаюць трываласці даволі шмат. Сталкер, моя І вось гэты інформація возьмем може таксама. підтвердитись. Я карці хачу артефакты, як на мне заўсёды былі, якія памяншаюць радыяцыю, гэта даволі зручна, каб просто ўвогуле не думаць пра радыяцыю. Так, вось гэта цікава, мінус крывацёк. Підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Можна вось гэты, дарэчы, павесіць. Ён дадае ахову ад куляў, і ў яго няма адмоўных эфектаў. Сталкер, моя інформація може тобі... Альбо реген. Во, ведаеце, што я реген павешу. Во. Давайте яму скидывать тое, чым мы не карыстаемся. Гэта... Вось гэтая калючка. Склізь. Давайте скидывать яму таксама. Один мясны скрыль. Две каменные кветки мы таксама скинем. Все, бывай. Як вона? Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Сталкер, моя інформація... І матчыны каралі можна скинуть вось тут. Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. У гэты наш схоў тут. Слухайте, я не разумею, чаму мне дагэтуль столькі 40 кілаграм увагі, а што я на сабе таскаю? Бляха, як выйти гэта з меню гэта і божухну. Калі доўга не гуляць, потым увогуле не памятаеш кіраванне. Ёж дае крывацёк. Так, я яго апрануў, вось ён. Марскі вожык. Сталкер, моя інформація може тобі... Давайте з'ядзім ежы паболей. І вось так накіруемся далей. Все, захоўваемся. Пойдзем. Стоп, не пойдзем. Я забыў паразмаўляць з мясцовымі. Паляўнік, вот раз згубіў родавую рушніцу на дзікай тэрыторыі. Думаў бы крывасмокаў пастраляць, але сам ледзь уцёк. Халера, слухай, браце, як прынясеш маю рушніцу, то я аддзячу. Я зарабіў крыху, дык я ўсё аддам. Ўсё табе аддам. Толькі звярні рушніцу. Родавая яна ў нас ад бацькі. Да сына перадавалася. І на табе згубіў. Я ж з ёй, уважаю, вырас, пасвоіўся, а тут такое. Падрабязней. Усё аддам, дружа, толькі звярні рушніцу, прашу. Я зразумеў, бляха ж. Давай, я беру. Я згубіў яе ля логавішча крывасмокаў. Вось зараз дашлю табе каардынаты. Будь асцярожны, бо пачвары тамашнія дужа лютыя. Ён, дарэчы, згубіў я ўвогуле не там, дзе ён кажа. Ветераны Чернобыля, вступайте Стоп. Ці гэта не той хлопец? защитить мир от растущей зоны. Не, пачакайце, не, гэта той. Пра якіх ён крывасмокаў кажа? Мне, наколькі памятаю, там некая дубальтоўка дзедава, так? Там і ніякіх крывасмокаў увогуле побач няма. Добра, я паспрабую дастаць твою рушніцу. Я цябе не шукаю, гэта твой жа інтарэс. Ты хто? Глеб Слёсар. Чуваць што? Забакі кружляць вакол возера Янтар. Як пабачаць, пачынаюць паляванне. І тады ўжо варта ўцякаць, бо іх зашмат. То былыя сталкеры загінулі на тым возера, цяпер брындаюць пустыя. Бяда, не хацеў бы я далучыцца да іхняй кампаніі. Дзякуй за аповед. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитися. Ці трэ нешта, ці можа расказаць пра карыснае для навака? Кажаш, для навака? Ну слухай, на поўначы зусім паблізу ад выпальніка мазгоў на вайсковых складах засела група воля. Страшэнныя нігілісты, анархісты і свавольнікі. Змагары за волю, каб іх ліхоцце ўзяло, партызаны, утапісты. Усё, чым яны займаюцца, дык гэта дыверсіі проці навуковых і вайсковых аддзелаў. А іхняя вечная грызня з доўгаў нядаўна ператварылася ў маленькую вайну на выжыванне.
Дам толькі одну параду, ніколі не змазвайся з імі, бо там кожны мае прусакі ў галаве. Як за тваю мазгаўні не плацяць, то не прымуць. Не, ну ці можаш сабе такое уявіць? Дзякуй за параду. Ти підходь. Для таких, як ви, всегда є що. Так, у гэтага хлопца Сталкер? я памятаю, што нейкая праблема, можам дапамагчы. Бля, не, у яго квест там спатрэбіцца вяртацца на памойку. Памятаеце, куды мы спускаліся ўніз разам з кратом? Підходьте, підходьте. Для таких, як Гэта ви, трэба всегда будзе є ісці ў гэту лакацыю. Ну ладно, возьмем тады ўжо. Йок, эх, ну халера, зноў п'яны як твань, разумееш, мяне здоўгу хочуць выперці, як я задання гэнага не спраўлю. А я цяпер не зусім здольны, каб яго, ну гэта, ну разумею цябе. Я працу шукаю, ці маеш што? Знайсці доўжнікаву зброю. Ну як так можна абсячыся? Ну што ж зона робіць з мазгамі? Нібы не нервы моцныя, ніколі не баяўся нічога, а тут такое. Дагэтуль гэны віск у вушох. А ўсё было як звычайна, вылаз у цёмную даліну. У залозе з крывым асланяем асноўны аддзел. Як раптам пачулі рэў. Дык такая страхата напала, я нават не магу успомніць, як на кардоне апынуўся. Як вярнуўся на базу, Воронін ледзь не застрэліў адразу. Ён мне якраз выдаў зброю палепшаную за добрыя службы нібы. А тут я ў паніцы як даў хадзіла, дык там я яе кінуў, відаць. Вось як ты памог прынесці яе, а то як цяпер без нармальнай зброі. Я бяруся. Давай. Моя інформація може тобі пригодитись. Підходьте, підходьте. І вось у гэтага хлопца Для таких, як таксама ви, нешта. всегда є що-то інтересне. Табе чаго? Ці не мог бы расказаць штось карыснае на ваку? Калі яшчэ не быў на арэне, паспрабаваць зарабіць грошы, сябе пакажаш. Ну, я на арэне ўжо быў. Я шукаю працу. Забіць зрадніка. Я нядаўна з адным сталкерам па артефакты хадзіў, ля самага выпальніка шукалі. Столькі ўсяго было, над знайшлі пару артефактаў, которых я ніколі не бачу. І на здымках. А потым гэты скурвы сын мяне ашукаў. Апошнюю ноччу ён сцягнуў і схаваў найдаражэйшае. А яшчэ мне брахаў, маўляў, самой знікла. А пару дзён таму я пабачыў адзін з тых самых артефактаў у карчмара. І такая злосць мяне напала. Вось жа сталкеру, калі зможаш знайсці яго, то перадай яму ад мяне пякучае валяванае вітанне. А можа давядзешся пра ягоныя схоўкі і знойдзеш другі артефакт. Ён таго варты, павер мне. Я бяруся. Всё, бывай. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. Підходьте, підходьте. Так, там дубальтоўка. Ну, у гэтага бомжа, які згубіў дзедаву зброю. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги людям. Так, давайте паглядзім, дзе знаходзяцца тыя квесты, якія мы панабіралі. Чогось смішнішого немає в запасі? Свободные сталкеры, ветераны и охотники. Вливайтесь Так, бачу схованку нейкую. долга. Защитить мир от заразы зоны. Давайте схованку лутанем, пакуль мы тут побач. И задача. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Слухайте, я не веду, пачакайце, у меня нешта... Нейкая рэакцыя моцная на гукі. Нік занадта моцна на вушы давіць. Так, тут недзе схоў. Наколькі я зразумеў па карце. Так? Ага, все, бачу. Бляха, гранаты нейкія знайшлі. Давайте паглядзім, куды нам ісці далей. Не, гэта не тое. Карчма нейкіх лахоў, ну.
Адзін згубіў нешта, іншы тое, другі сёе. Слухайте, мы даволі далёка яшчэ ад рэйтынгу. Ну, кожны нешта страціў. Так, давайте паглядзім, куды нам рухацца. Стоп, гэта... Не зразумеў. Должнікава зброя. Гэта што за лакацыю ўвогуле? Гэта цёмная даліна? Ну, окей. Можна, дарэчы, зараз у цёмную даліну накіравацца. Ветераны Чернобыля. Так, гэта дубальтоўка тут. На нас лежит огромная А гэта што такое? защитить мир от растущей зоны. Даведацца аб прывідавай долі. Што гэта такое? Все, я зразумеў. Гэта хлопец, у якога скралі артефакты. Мир со страхом смотрит Так, і здраднік ён дзе? На вайсковых складах. Карацей, пойдзем тады у цёмную даліну. Так, куды я іду? свободные сталкеры. Ветераны Мейн-квест? охотники. Спачатку на мейн-квест лепей ісці? Долго. Я просто баюся, што я тады не паспею выканаць гэтыя квесты. Наша общая цель и задача. А навіщо ви чогось немає? Вось якраз на квест вось гэтага доўжніка даецца адзін дзень толькі. І забіць сталкера даецца адзін дзень. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Прывід гэта з групы стралка? А що я, як Пачакайце, блядь, дзе гэта хуй-та? увечері зібрав контролер усякої звірини та й Сталкер, защити мир. Мне нешта пачытаць трэба, так? Вступи в долг. Прасторнік, здароўкі. табір сталкерів. З одного боку заходять з іншого підтягнеться плоть. А оце Я, можа, нешта не пачытаў, мне здаецца, так? Тут была, хутчэй за ўсё, нейкая... стежитиму за вами і Бляха, ну тут столькі чытаць, мне зараз, калі шчыра, крыху лянотна. Давайте пойдзем, карацей, у цёмную даліну. Місце, де вдасться як слід випити та побалакати. Місце, де вам завжди підкажуть, як заробити трохи грошей. Не, я зразумеў, што пра прывіда гэта мейн-квест. Толькі я не зусім разумею, як яго выконваць. Магчыма, трэба чытаць КПК. Чым я ў дадзены момант не зусім хачу займацца. Так, давайте я скину карчмару гранаты, якія мы налуталі. Со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Гранаты могуць быць карысныя насамрэч. Супраць якіх-небудзь кантралёраў, напрыклад. Хто допоміг. Як воно? Так, все, пойдзем. Проходь, не затримуйся. Я так хуценька прабегу. Я памятаю таксама, што мы ў цёмнай даліне пакінулі гэтую гітару. Можна я, дарэчы, зараз з сабою забраць. Иди своей дорогой, сталкер. Да іду я. Мы зараз больш-менш налягке? Там каля квеста написано? Пачакайце. Вось гэта, што ли? Прывіт, стралец. Стрэльчы, маю паскудныя навіны. Кел загінуў. Нас чакалі ў вёсцы на вайсковых складах і, думаю, чакалі даўно. Тройка. Выглядалі як звычайныя сталкеры. Кел іх неяк адчуў. Сам ведаеш, чуццё ён меў добрае. Двух мы забілі, чыстыя зеляпаны. А вось трэці больш кемны быў, засеў з вінтаром. На 100 метраў ад іх. Дарэчы, трэба вінтар пашукаць.
Я памятаю, што тут ёсць адна схованка з вінтаром, і вінтар таксама даецца за выконванне квестаў доўга. Вось жа няма больш кела, значыць, наступным разам да цэнтру удвох пойдзем. Прасторнік, так, тут, карацей, не так даўно выйшла лакалізацыя на беларускай. Яна базуецца на лакалізацыі украінская, то бок тут агучка украінская, а увесь тэкст на беларускай. Так, дзе прачытаў? Яшчэ тая двойка мела апісанне нас. Глузду не прыстаўлю, хто нас заказаў. Хаця, вядома, на нас багата хто мае вока. Таго трэцяго я праглядзеў, але думаю, ён быў з наймітаў. На твары значны струп, светлыя вочы, паспрабую яго знайсці. Вот так, будь на пагатове і хай шчасціць. Прывіт. Так, ад стральца да прывіда. Дабры дзень, дружа, паведамляю, у звязку не буду, мяне віжуюць. Я пайшоў на поўнач туды, дзе мы былі, паспрабую праскачыць сам. Даруй, але няма часу чакаць сябе. Потым з'ясню. Агенны вылюдак, што кела забіў, яшчэ пашкадую, што знарадзіўся, на каня усаджу. Ты пакуль дазнайся, хто ён, а я неўзабаве вярнуся і разбяромся. Стрэнемся ў нашага супольнага таварыша, сам знаеш, у каго ідзе. Хай шчасце страляць. Это я так разумею, ён пра гэтага дзеда, не памятаю, як яе завуць увогуле. Так, пачакайце, мяне зараз нехта з'есць. Дайце я, можа, на... Вось так вот залезу на машыну. Каб мяне дакладна сабак не схапіў за сраку. Так, прывіт, ад прывіда да стральца. Здароў, не заспеў цябе тут. Дарма ты адзін да цэнтру пайшоў, аднак ты сам сабе пан. У каго ідзе цябе шукаць, знаю. Прывіт. Канец ліставання. Відаць, імя аднаго з стральцовага аддзелу прывіт. Ну, хоць нейкі на луск. Знайду прывіда, знайду і стральца. Окей, я зразумеў. Так, ну ўсё, пачыталі быццам бы. Як КПК закрыць? Так давайте их забьем, яны меня затрахали, калі шчыра. Слухайте, а хто тут памёр? Гэта хто? Нейкі пан. А дзе ягоная зброя? Я памятаю, што тут есть нейкі хлопец з унікальную зброю. Гэта не ён, дарэчы? У которого гэта навальніца, ці як гэта аўтамат называецца, пад іншы калібр. Так, пачакайце. Трэба было ад крывацёка палікавацца. Я спадзяюся, мы зноў не сутыкнёмся з гэтым наймітам, які тут быў, бо я яго літаральна не магу забіць на гэтай тэрыторыі. На мяне тады адразу агрыцца ўвесь доўг. По 9:39? Там карацей, вось гэты аўтамат, ён пад нейкі іншы калібр, вось пад гэты, які пад 5:45. Тыпу мусіць быць пад 9:39, але ён неяк там унікальна мадыфікаваны. І ён вот пад вот гэты 5:45. Зрисували нас! Хе. Хлопче. Вам бы рыштунак які палепі.
Каб на нормальных сталкераў паляваць. Слухайте, ведаеце, що я даже нават лутаць не буду, пабеглі, крацей просто далей. Мне здаецца, я, дарэчы, не той квест зараз абраў. Всё? Ну, сабакі сапраўды даволі непрыемны тут вораг. Асабліва, калі яны яшчэ і разам з гэтымі, з псеўдасабакамі разам. За сраку даволі балюча могуць учапіць. Ну, расскажи про аномалию. Что за яна? Так, это кто? Вы кто? Ты кто такие? Данила Ратаўнік. Некие доўгаўцы. А што яны тут забылі ўвогуле? Чекайте, бачу схол. Не зразумеў. Тут даволі радыяцыйна. Мы так хутенько. Все, цікаем. Так, а куди ми йдемо вугле? Бляха, мені здається, я амаль усе гэтыя схованкі залутаў. І мне яшчэ адсыпалі тут, я не ведаю, колькі іх тут. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Я 6 десятак. Ну, бясконцыя просто. Так, а дзе? Там, певно, з того боку треба. Так, это... Ну, было не так уже болюче. Хаткеі? А, я, до речі, зрабіў хаткеі. Блях, я забыл про іх. Дякую, что нагадал. У меня есть хаткеи, я забываю ими користатися. Ось тут мусить бути наша гітара. Воїна. Слухайте, і гарнітур сталкерський так само тут. Я паспрабую, краце, гэта ўсё уцягнуць разом з сабою. На обратным шляхом. А, крацей, прасторнік, наконт так званай аномаліі, про якую ты згадаў. Тут, крацей, сапраўды ёсць бага ў гульні. Ты калі, напрыклад, еш з ясі з чужога інвентара, гульня вылетаецца. Я так разумею, тое ж самае з бінтоў, з аптэчкамі, з усім іншым. Так, гэта вядома, тут такая праблема. Так, давайте я вось гэтую схованку возьму хутенько. Я памятаю, что тут нейкая торба ляжыць у трубе. Ведаеце, што я гэтыя патроны тут і пакіну.
Я не буду их с собой таскать. Тут побач ажно 3. Ага, так, гэта пэўна ўнутры. Ну, баг сапраўды такі непрыемны. Пра яго трэба... Не-не-не-не! Сука, не-не-не! Бяжы, блядь! Бяжы, кажу! Да бяжы ты! А, божухна. Так, давайте захаваемся на усялякі выпадак. Абакан знайшлі у добрым стане. Вось гэта добры схоў. Так, давайте бярем усё. Назад скидываем вось гэты пісталет. Патроны таксама. Так, ведаеце што? Давайте возьмем новый абакан. Вось гэты паламаны, я яго вось тут і скіну, каб не таскаць з сабою. Цэлы я возьму на усялякі выпадак. Так, вось гэта таксама сюды. Ну все, супер. Зноў на хаткі забыўся, бляха, так. Это правда. А хіба тут тушканы ходзяць? Я думал, яны толькі ў гэтай, у цёмнай... Як это называецца? Месца. Як яно там? Ну, карацей, на дзікай тэрыторыі, я думал, яны толькі ходзяць. Слухайце, а што гэта за паці такое? Ах ты, гаўнюк. Так, хаткі. Трэба карыстацца хаткамі. Хаткі ў мяне вось тут. Все, я памятаю. Блядь, брейкдансеры сраные. Як звалі таго ручнога тушкана? Ты сапраўды, ты не жартуеш? Сапраўды быў ручны тушкан? А, наконт таго, што трупы знікаюць так. І тут, дарэчы, я неяк з аднім праходжаннем, мне здаецца, сутыкаўся сітуацыі, калі адзін... Бляха, гаўно нейкая, не схованка. Калі адзін з квеставых персонажаў таксама у мяне так багануў. Давялося шукаць труп, якога не бачна. А ў лабараторыю... Мы ўжо схадзілі вось гэтую. Чакайце. Которая тут. Ну, у гэтай у цёмнай даліне. Мы сюды прыйшлі выключна квест выканаць. Ну і між іншым таксама падлутаць схованкі, якіх тут шмат. А, я памятаю, я вось гэтую схованку не лутануў, бо я не зразумеў, дзе яна знаходзіцца. Дастай каляска зброю. Сколькі іх тут увогуле? Чакайце, давайте з ліхтарыкам паходзім, бо я нічога не бачу.
Так, ну гэта мусіць быць на іншым паверху. Толькі як туды трапіць? Так, стоп, не зразумеў. Недзе тут. Да дзе яно? Я не бачу нічога. Можа, яшчэ вышэй? Тут мусіць быць нейкая схованка, але я яе не бачу. А, ну яшчэ раз так. Вось тут? Окей. Ну слухайце, так адразу і не знойдзеш. Гэта было не зусім відавочна. Так, все, пойдем. Так, і якое наступне месце? Бляха. Тушкан за сраку кустав. Я зрозумів. Ну я, бляха, як звичайно, я нічого не читаю, тому нічого не знаю. Ну так. Да кольки їх тут? Бляха, яны не дадуць спокойно, бляха, ні карту поглядеть, ні што ўвогуле. Так, туды сходим у апошнюю чаргу. А давайте сходим сюды. І потім вот сюди. Я, нешта, не пам'ятаю ввогуле, што я хоць калісьці сюди заходзіў. Так, сюди нам? Тут, магчыма, даволі радыяцыйна. Але ўжо, ну, добра, ўжо пайшоў, дык пайшоў. Гэта яшчэ мала. Я памятаю, што ў нейкі момант пасля таго, як вяртаешся з гэтага, з выпальнівальніка мазгоў, божухна. Там нейкая ультрапаці пачынаецца на складах. Так, бярем усё. І бяжым да... Дайце захаваемся. І бяжым да вось гэтых. Прадапошняй схованкі. Нейкі нейтрал да нас. Гэта хто? Ты хто? Ні, так діло не піде. Спочатку зброю заховай. Слухайте, нейкі модны хлопец. Паглядзіце, які ў гарнітур. Глеб Цясляр. Ну, бывай. Слухайте, тут уже нейкія даволі крутыя сталкеры пачынаюць хадзіць. Хлопцы кудысьці ідуць. На нейкую вылазку. Гарусь ночны. Можа гэта квест нейкі, ці штосьці такое? Слухайте, я гэтага месца наогул не памятаю. Мне здаецца, я сюды ніколі не заходзіў увогуле ў аніводнае праходжанне.
Сева. А, ты про гарнитур? Про назву гарнитура, я так разумею. Ну. Я так разумею, ён хлопцаў выкарыстоўвае, каб яны яму анамаліі правяралі. Так, а дзе? Так, знайшлі нейкі артефакт, і тут побач нейкая лухта. Я, правда, не разумею, што гэта. Чекайте, давайте я захаваюся на всякі выпадак. А гэта што такое? Гэта нейкі квест ці што гэта? Блядь, я побач з меткаю на мапе не магу прачытаць нічога. Кажуць, вайскоўцы пайшлі з цёмнай даліны, а пасля адсюль палезлі пад чвары. Сталкеры ўжо бачылі там крывасмока, ды незвычайнага не баіцца адкрытых месцаў. А калі чуткі дакоцяцца да навукоўцаў, ты абавязкова захочуць даследаваць таго звяра. Я хачу быць тым, хто прадасць навукоўцаў ягоны труп. Тваё заданне забіць крывасмока, а рэшту я бяру на сябе. Тут крывасмок? Нейкая лухта гарнітур ці гэты квест? Бо мне гарнітур Сева даволі добры. А вось квест дакладна нейкая лухта, я нешта такого не памятаю. Я ніякага крывасмока тут не бачу. Ну хіба што ён толькі не залагаў, я не бачу ягоны труп. Я бы рады пасябраваць з крывасмокам, але я яго не знайшоў. Я штораз трапляю нейкую радыяцыю. Окей, все, карацей, ідзем лутаць апошнюю схованку. Так, я так, ну, карацей, я так і зразумеў. Альбо багнуты нейкі квест, бо я такой квест не памятаю. Я нават не памятаю, хто такі квест дае ўвогуле. Бо я нешта, мне здаецца, я ні ў кого не запытвала ні на конта ніякіх крывасмокаў. Мне, магчыма, аўтаматычна накідваецца. Бляха, бандыты вярнуліся. Я не хочу, короче, знову страляться с бандитами. Мы можем крышечку тут походить, поглядеть. Я, магчыма, не назбіраў якіх-небудзь артефактаў. Слухайте, тут у будынку нехта ёсць. Бачу на радары. Дзе ён? Нейкія хлопцы ляжаць. Ты жывы? Бяры аптэчку. Бляха, каго мы выратавалі? Гэта Пётр дыктатар. Ну, цябе і паганяла. Дзякую, дружа. Уратаваў ты мяне. Бляха, ну што за мянушка, дыктатар? Я не хацеў яго выратоўваць. Дзякую, дружа, уратаваў ты мяне. Калі жывыя будзем яшчэ стрэнемся, то пастараюся свой доўг аддаць. Цяпер хіба толькі інфармацыю магу падзяліцца. Вось жа на поўдзень адсюль ёсць свінарня, там вольныя сталкеры сядзяць. Адзін з іх прадае гаўсавую стрэльбу зусім танна, за 800. Я сам збіраўся купіць, але на табе гуза знайшоў на лоб. То як грошы маеш руш? Крацей, гэта лухта, а не гаўсавая стрэльба.
Уже мы сустракаліся з гэтымі сталкерамі, якія просто наябваюць усіх. Дзякуй за інфармацыю, абсолютно бескарысную, дарэчы. Пятро першы. Дарэчы, цікава, куды зараз хлопча пойдзе. Зараз пойдзе да бандытаў і загіне там. Я так разумею, да хлопцаў нейкія пашвары прыйшлі, бо наўрад ці сюды прыйшоў нехта са сталкероў. Так, давайте подумаем, что нам не патрэбна. У меня зноў зашмат вагі. Трэба нешта есці, магчыма. Каб нам бегаць нічога не замінала. А, слухайте, есть проблема. Нам у любым выпадку спатрэбіцца сюды заходзіць. Бо мне по квесту сюды патрэбна. Так, давайте я ліхтарик прыбяру, каб не свяціцца. Слухайте, не, там нейкі сталкер. Жоўтая кропка на мапе. Паўзем. Да Тимоха. Ну, бляха, ну что такое? Чему я не могу потрапить в его? ну это... Ай, божухна. Так, тут недзе яшчэ адзін бегае. Здорово, ты хто? А, гэта доўгавец. Сергей Калматы. Трэйсці адсюль. А, стоп, гэта гэты Сергей, якога мы выратавалі. Ён увесь гэты час шукаў выйсці адсюль. Відаць, не мог збегчы. Все, дружа, ты вольны, ідзі. Ідзі давай. От дурны. Чекайте. Ну, Сергея гэтага я не чакаў сустрэць тут. Это вельмі дзіўна. Тут же я так памятаю, на гэтым рухавічку, даць захаваемся, ну, тыпу, усё жыве сваім жыццём. То бок, незалежна таго, на якой я лакацыі знаходжуся. То бок, ён сапраўды увесь гэты час недзе тут бегаў і спрабаваў знайсці выйсце. Так, я знайшоў стрэльбу. То вось гэта. Так, мы не будем мотать ніякі лівер на піке, мы просто сыдзем адсюль. Дарэчы, можна тую самую схованку, якую я не лутануў папярэднім разам. Лутануць. Дзе яна тут? Так, это Сергей бежыць? Так? Ці хто? Я бачу там на гэтым, на радары. А, вось яна. Карацей, я сюды глядзеў увесь час і не заўважыў вось гэтую скрыню. Всё, Сярога пабег. Да сваіх. Дзе тут выйсці?
Ну тут, дарэчы, вось гэта я не памятаю, як яны назвалі вось гэты як механіку. Та я памятаю, што не нейкая назва ў яе ёсць. Але яна цікава сапраўды працуе. Ну, я маю на ўвазе вось гэта асаблівасць рухавічка, што тут усе жывуць сваім жыццём. Так, давайте подумаем. Ці ёсць у нас магчымасць забраць з сабою гітару? Давайте я ўсё лутану і пагляджу, што насамрэч можна скінуць, без чаго я мог бы пражыць. Ну давайте скидывать. Давайте я возьму вось гэты самы цэлы абакан. Да божух. Бо з гэтага мы ўжо пастралялі. Ён уже не такі новы папярэдні. Ну тут зусім, ну, амаль розніцы аніякай няма, але, ну, я просто адзін выкіну. Вот, так, я памятаю. Ну, карацей, вось про тое, што квеставыя персонажы паміралі, вось гэтую гісторыю я памятаю, так. Яны, магчыма, дарэчы, таму столькі часу і змарнавалі, пакуль рабілі гэту гульню, каб вось гэтую, ну, асаблівасць гульні дапрацаваць. І то, я так разумею, яна не зусім ідэальна працуе. Давайте ўсё ж гэтую зброю з сабою не браць. І давайте паглядзім, які з гэтых гарнітураў лепей. Гэта сталкерскія. А на нас які? На нас маналіцкія. А што лепей? Ну, маналіцкі быццам бы лепей. Я спадзяваўся з сабою забраць, але, відаць, не атрымаецца. Слухайце, а што мне можна скінуць, каб я мог хадзіць увогуле? Давайте подумаем. Вось гэтыя патроны мне не патрэбныя. А чаго яшчэ можна пазбавіцца? Давайте, магчыма, есці. Я хочу просто гітару забраць і пакласці ў карчме. Блин, зусім трошечки. Бінты? Ну, 5 штук можна пакінуць, дарэчы. Можна ўсе гэтыя проста дзіўныя прадметы з сабой забраць, забагованыя. Давайте, карацей, піць. Все, що у нас тут есть. Ёсць. Вось гэты батон забагованы, я яго таксама з'есці не магу. Што яшчэ можна? Я, дарэчы, калі тады спрабаваў згадаць, на які у меня клавішы забінжаны аптэчкі і бінты, я выпадкова скарыстаў вось гэтую навуковую аптэчку, якая яшчэ таксама ад радыяцыі пазбаўляе. Яны, відаць, выкарыстоўваюцца ў парадкі ад самай лепшай да самай горшай, што неяк не зусім лагічна. Я, ну, на лухту нейкую скарыстаў добрую аптэчку. Можа, патроны гэтыя скідваць? О, слухайце, ведаеце што? Я прыдумаў. Так, як і змяніць набоі? Як набой змяніць? Давайте я скину... У меня есть добрые набои, моцныя. А вот вось гэта я скину. І давайте, ладно, так уж і быць, я вось гэтыя набоі таксама скину. Бляха, што яшчэ можна? Не, стоп, мы можем рухацца. Так? Стоп, я лухтой займаюся. Пачакайце.
Што з гэтага можна больш выгадна прадаць? Мне здаецца, гарнітур. Все, вось так, карацей, пойдзем. Все, з гэтай лакацыі таксама мы скончылі. Сюды таксама больш вяртацца не будзем. Бляха, яшчэ адзін артефакт знайшоў. Слухайце, нейкі добры. А чаго іх так шмат тут ляжыць? Так, скидываем набои. Давайте бинтом скористаемся. Бляха, бачу, яшчэ адзін артефакт. Нават не адзін. Бляха, што скінуць? Опусти оружие. Ага, обов'язково, зараз. Парень, оружие спрячь. Так, Убрать оружие. Сталкер, убери оружие. почекайте. Опусти ствол. Ладно, я не буду их забивать, пойдем отсюда. Все, нарешті. Ідемо у карчму. Не зрозумів. Что такое? Я вышел из локации, мне пропоновали вернуться. І так артефактів шмат. Ну ми продадим. Типу, я не для себе, я, так би мовити, для сябра збираю. Мне тут неприемно. Трещить гэта шотчик, это лічильник Гейгера. Все, нарешті. Тишиня. Почекайте, я водицы крыху попью. Слушай, может без зброї крыху худшей буде істи? Вы, наверное, каждый кустик тут знаете, раз без оружия ходить не боитесь. Мужик смеется. Кого тут, говорит, бояться-то? Ну, монстров там всяких, зомби, контролеров. Мужик Хлопцы подумал, отпочивают. подумал, да и говорит. Ладно, монстры, это понятно. Зомби еще туда-сюда. Классичные анекдоты рассказывать. Чего бояться-то? А, божухна, бляха, я не так поглядзеў паведамленне. Дарэчы, тут сапраўды, вось у гэтай частцы вельмі смешна тое, што яны пра нейкі клондайк артефактаў расказваюць, бо тут літаральна на некаторых лакацыях праз кожныя 50 метраў ляжаць артефакты. Гэта так тупа. Ну, гэта нашмат цікавей зроблена ў наступных частках. Так, ну, типу, нават у гэтай, у чыстым небе ўжо лепей. Там, прынамсі, хоць адчуваецца, што ты сапраўды, ну, шукаеш гэтыя артефакты, яны чагосьці вартыя. Сталкери, якщо ви шукаєте місце, де можна було б перепочити, щось на зуба, Не падыходь. Мне ж здаецца, я ўжо пазабіваў іх усіх. підкажуть,
Ай-яй-яй. Чыстае неба шмат каму насамрэч не падабаецца. Яна, дарэчы, нейкая... Асабліва першая лакацыя, ну так. Яна нейкая, ведаеш, як бы я так апісаць, там гульня нейкая бясконца атрымоўваецца праз вось гэтыя бойкі гэтых фракцый. Там же літаральна нельга просто, ну, сапраўды захапіць нейкую тэрыторыю, яна зноў і зноў. Будуць новыя ворагі прыходзіць, адбіваць, ты нанова мусіш гэта ўсё захопліваць, і гэта, ну, карацей, не самая, мне здаецца, цікавая частка. Иди своей дорогой, сталкер. Я тебе аднойчы заб'ю, я табе... Иди своей дорогой, Обяцаю. сталкер. Иди своей дорогой, сталкер. Бля, які мудзень, ну што за чалавек? Опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят А гэта хто? долг, победоносной поступью идущий на помощь Стась Гарбуз. А чаму ён мёртвы? всей планеты. Давай розпитувати. А хто яго забіў? Что случилось? Ты куда пропал? А він їм каже. Да вы понимаете, ребята, решил я с утра твари вокруг... Слухайте, тут нехта пыхціць. Со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Я памятаю, што ў пэўны момант тут бывае такое, што на гэтую лакацыю прыходзяць ворагі. Ну это понятно, это мы все так можем. Ну а что же случилось? Так это, закажи я в палатку. Нехта прыйшоў, злачынства здзейсніў. Смотрю, а там... Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность. Проходь, не затримуйся. Слухайце, а калі нам дадуць магчымасць паразмаўляць з доўгам, для гэтага патрэбна спачатку да навукоўцаў схадзіць? Для таких, як ви, всегда є щось Дороги. інтересне. Так, забіць вайскоўца, бліскаўка... Не хачу браць гэтыя квесты, не, мяне гэта не цікавіць. Дай пагандлюем. Так, маналіцкі гарнір... А які на мне зараз? Чекайце. Як яна? Моя інформація може тобі пригодитись. На мне зараз Як маналіцкі... справи? То зліва, то справа, а? Все ж лепей, так? Так, маналіцкі, карацей, мы пакідаем у сябе. Живий ще? От ти добре. Я зразумеў, карацей, добра, тады хай спіць, Я просто забраў яго рэчы. Ну ладно, мы зараз ходзім, пакладзем яму бутэлечку вось гэтую. Так, што мы... Так, сталкерскі забірай, калі ласка. Вось гэтыя набоі забірай. Ця, можа, я дарма гэта раблю, але ладно. Вось гэта забяры, вось гэта. Все гэтыя дэбільныя медузы, выкруты таксама. Граві туды ж. Так, пырскаўка дае трываласць, але ў нас ёсць лепей артефакт. Дзе яна? Вось гэтая бліскаўка. Таму усе пырскаўкі мы можам скінуць. А каменную ветку таксама. Крышталёвая калючка. У нас ёсць нешта лепей. Вось гэты марскі вожык, ён больш радыяцыі прыбірае. Таму вось гэта можна скінуць. Камневу кроў таксама. Нам не патрэбна столькі мясных скрылёў. Гэта дакладна. Я, можа, нават адзін бы увогуле сабе пакінуў. А, ты прайдзі сваю дарогу. Я думаў, бляха, ты пра хлопца, які там валяўся, якога я аблутаў. Я думаў, гэта ён, тыпу... Карацей, адпачывае там ляжыць. Ладно, гэта таксама не будзем чапаць, добра. А навошта я тады купіў гарэлку? Ну, вып'ем, раз купіў. Давайте сабе пакінем толькі адзін мясны скрыль і ўсю склізь яму скінем.
Карце, будзем з сабою таскаць толькі тыя артефакты, якімі мы сапраўды карыстаемся. Дарэчы, на 30 000 нагандляваў. Всё? Так, бывай. Так, кому там... Я знайшоў твою зброю, хлопч. Йок, ну халера, зноў п'яны як твань. Разумееш, мяне здоўгу хочуць выперці, як я заданне гэнаў... Да я всё принёс. Што за заданне? Так, мы яму аддалі штурмавую вось гэтую Абакан. Ён нам даў некага слімака. Я шукаю працу. Всё, працы больш няма, бывае. Што за слімак? Інформація може тобі пригодитись. Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Шмат крывацёка прыбірае. Але калі шчыра, калі ёсць мясны скрыль, крывацёк гэта не такая вялікая праблема. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. Давайте слімака ўвогуле скінем. Підходьте, підходьте. Мясцовы бамонт? Ви всегда є щось Так, інтересне. падыходзь. Моя інформація може тобі пригодитись. То я зараз уже зноў падрыхтаваўся F5, F9 націскаць. Так, слімака забяры, калі ласка. І быццам бы ўсё. Все, крыху распрадаліся. Для таких, Все, як давайте ви, скидывать всегда є сюди щось інтересне. а, Сталкер, гітару. моя інформація може тобі пригодитись. Я не ведаю, навошта я гэта цягнуў з сабою. Будзе няхай такая унікальная схованка з абсалютна бескарыснымі прадметамі, дарэчы. Підходьте, підходьте. Маршыны каралі дае ахову ад куляў, як я ўжо казаў, і не мае ніякіх адмоўных эфектаў. Але з іншага боку, ну гэта не такі ўжо карысны артефакт, мне і так не надта Сталкер, прыбіваюць. Моя інформація може Калі тобі шчыра. пригодитись. Таму давайте гэта таксама скінем. Я просто хочу зусім уже быць на лягке. Все. Живий ще? От ти добре. Так, гарэлку п'ем. Інформація може тобі пригодитись. Все, і пойдзем. Супер. Ідеально. Проходь, не затримуйся. Так, пачакайце. Там быў нейкі яшчэ адзін квест, які таксама быў. Яка з того користь? Знішчыць табор. Это вось той самы квест на крывасмока. Зноў жа, я не памятаю, хто мне яго накінуў. Магчыма, гэта пасля размовы з гэтымі сталкерамі ў карчме мне гэты квест дадаўся. Але я не памятаю, з кім я там пра гэта размаўляў. Давайте вось гэты квест выканаем. Тут 15 гадзін засталося. Божахну. Я так разумею, па гэты квест трэба ісці ў гэты. На склады. На экзашкелет? 193, так, хапае, дакладна. Ён каштуе нешта каля 80 000, калі я дакладна памятаю. Свободные сталкеры. Але я яго набываць не буду. Тыпу, я ў сіве буду хадзіць. Долго. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и У экзашкелеце нельга гэта, спрынт рабіць. Хутка бяжаць нельга, наколькі я памятаю. смертельные аномалии. То бок даволі такі, як броня даволі сумнеўная. Плюс у яе ахова ад анамалій нашмат менш, чым у той жа сівы. Хіба што ў яе ахова ад кулі даволі добрая. Гэта праўда. Тихо, мужик. Так, пачакай. А ну стій, сталкере! Ти на території його... Ёб твою! Ворон! Хлопці! Так, тут нейкая...
Бляха, тут нейкая пастка. Я не паспеў хлопцаў выратаваць. Гэта ж з волі, правильно? Все, спеклись пташки. О! Вось гэта, дарэчы, даволі добрая зброя. Готовы. Допрыгались, анархисты хреновые. Так, у навукоўцаў купім сіву. І я памятаю, што сіву таксама... Прабачце. Сіву таксама даюць... Ці нешта падобнае на сіву даюць за выконванне аднаго з квестаў доўгу. Мы не будзем пакуль знаёміцца з гэтымі прыдуркамі. Мы потым сюды ў любым выпадку прыйдзем. Я пакуль што просто хачу выканаць квест. На гэтай лакацыі мы ў любым выпадку яшчэ шмат часу правядзем. Так, каго мне тут забіць трэба? Так, не цябе. Чакайце. Там нехта ў кастры сядзіць. Ты хто? Гэта воўк з гэтага. Тут жа Ашот? Не, Ашот быў у гэтай. Пачакай, не, Ашот быў у гэтай, у чыстым небе. Тут, мне здаецца, няма Ашота. Хіба не? Так, стоп, гэта ж воўк? Гэта той, які на кардоне быў, правильно? Ну... Ён заўсёды сюды прыходзіць і згарае, так? І мне здаецца, заўсёды так робіць. Здурань. О, схованку некую знайшлі. Так, бачу на радары яшчэ адна побач. Так, а дзе ўваход-то? А, божух. Стоп, нішто сабе. Шкілета нейкага знайшлі. Хацелі знайсці экзашкілет, знайшлі звычайнага шкілета. Так, нам трэба хлопца забіць. Згарэў на працы, ну. Ствол униз. Ствол Да униз. добра, прыбяру зараз. Я б нават сказаў, перагарэў. Трэба ж адпачываць часам. Слухайце, трэба яго неяк так забіць асцярожна, каб ніхто не загрыўся. Ствол униз. Опусти ствол. Ворог! Да боже від ти. мене! Ай, треба ж таке! На, жри! Да что такое? Я вось, мне не падабаецца вось гэты дэбільны баг, што калі... О, стоп. Вось гэта добры момант. Бляха, яны аграцца адразу. Я спадзяваўся, што яны не заўважаць. А ну з дороги! А гэта хто, дарэчы? Ружи вогни! Гэта доўг? Мо не чапай? Так а трэба неяк квест выканаць. Дарэчы, я думаю, што яны на складанасці майстар будуць неяк хутчэй разбіраць. О, роботи підвалило! Ствол униз. Всё, яны не заўважылі.
Все, нормально, я не заважили. Ну і цудоўна. Только вовк цяпер танчыць пачаў. Нейкі тверк. Ці штосьці такое, я ў гэтых рухах модных не зусім разбіраюся. Все? Ты скончыў? Ствол униз. Та добра, блях. Так, я ўсіх лутануў, все, пойдзем. Я памятаю просто, что тут ёсць сапраўды магчымасць ножом забіваць так, чтобы вораг не агрыўся. Ці модны яшчэ тверк? Ну, хутчэй за ўсё так. Мне здаецца, любы, ну, такі напрамак танцу, дзе трэба сракаю трасці, ён будзе заўсёды папулярны. Ну, тыпу, як заўсёды актуальны. Так, я зашмат набраў, але, магчыма, можна нешта пад'есці. Давайте закусим, може, колбаской. Так, на гэта мне уже не хопіць вагі, так? А можа хопіць, пачакайце. Так, я магу ісці? Магу, все, добра. Все, з гэтым квестом таксама разабраліся. Стоп, а хто мне яго даваў? Гэта хлопец, якога шукалі, так? Выкідвай зброю? Я зараз пайду прадам усё бармену. Крашмару. Тут так далёка поставілі гэты пераход на лакацыю. Ад места, ну, ад таго места, дзе ты уваходзіш. Ты хто? Змітрусь Камора. Тут должнікі панствуюць, нібы паліцыя тутэйшая. Май на ўвеце, каб гуза не схапіць. Добра, дзякуй за параду. Модны ў цябе гарнітур. Ну мы такой таксама ў пэўны момант знойдзем. Стоп. А гэта хто? Гэта Зяслаў Рухавік. Магчыма, гэта той самы. Выкідвай аксу? Што такое акса? Гэта каторая з іх? Не, мы ўсё з сабой возьмем. Все возьмем, все продадим. Так, дубальтовка у локации у дикой долине, як яно называется уже. Некой шарговой там долине. Блях, я выпадково яму скинул свою винтовку. Так, на дикой территории. Мне здаецца, вось гэты найміт, гэта той самы, якога мы выпадкова сустрэлі, калі ну, на пачатку недзе там з трыма прыйшлі ў гэтую лакацыю. У бар. Бля, у карчму. Трэба памятаваць, як яны тут пераклалі. Так, я ж магу тут прайсці, так? Повертається якось досвідчений сталкер до свого джипа. Тут раз бачить поруч з машиною контролер вовтузиться. Ну, те, сталкер йому. А ну геть звідси, поки цілий, паскуднику.
А то, значить, образився і каже: ні, ну ти здурів, сталкер, чи що? Ідем. От заразы зоны наша общая цель и задача. Пішов геть. Викрасти її Бляха, зараз виявиться, що я дарма у гэты бок пайшов, і тут вийсці няма. то запросто. Я ж вас харци. Мир в составе Не, все добре, можна пройсти. на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Ну потым, караце, сябра вось гэтага тут пакладзем, каб ён спаў. А можа, да гэтага. Побач. Не, пойдзем. Мы як быццам бы яго за руку схапілі. Ты пойдём. Насамрэч трэба ўжо спыняцца з гэтымі лутаннямі і цяганнямі трупаў. Нам не патрэбна насамрэч столькі грошай. Проходь, не затримуйся. Для просто ну, Проходь, не складана затримуйся. спыніцца, калі ўжо пачынаеш гэтым займацца. Тобі сюди не можна. На табе, Тобі ось, сюди не можна. сябра. Ковбасу та батони зараз. Кошмар, подойди сюди. Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Так, давайте поглядим. А новачки. Новачки взяли на клюві, як собаку звелися. І всі виходять краще за старих курсів. Вось гэта я вінтоўкі хутчэй за ўсё прадам. Зона Пачакайце. Вось гэта ж нашмат лепей. Так? У я менш трапнасць, але ўраза нашмат больш. Ну давайте одну можа пакінем, якая ў самым найлепшым стане, а астатнія скінем. Та пішов ти. Так, вось гэта мы скидываем. Вось гэта таксама. Вось гэтае гаўно. Стоп, не, гэта... А што гэта такое? Гэта хутчэй за ўсё з кагосьці упала, я нават не заўважыў. Так, один целик мы, магчыма, прыхаваем. Вось гэта самае лепшае? Самае верхняе, вось гэта? А пад якія на патрон? 5,56. Гэта вось гэты, так? Ну давайте, можа, сапраўды з ёю тады хадзіць. Якого я біса? Так, вось гэта забірай. Та пішов ти. Чакайце. Трэба разабрацца. Што можна скінуць? Так, добра, давайте разбирацца, што з гэтага Підходьте. Для таких, як ви, завжди є щось паднатаўскі набой. Добра, тады магчыма з гэтым сапраўды паходзім. Давайте я бакан, я пакуль... Сталкер, моя інформація може... Я не буду яго тобі пригодитись. выкидываць, я яго просто сюды пакіну, як на памяць. Підходьте. Слухайте, ведаеце, што мне крыху шкада вось гэта. Я пакуль з іншымі пахажу. Мы, магчыма, вось з ім пойдзем да гэтага.
як ото До звір. выпальника мозгов. Одні як розбійничали, так і розбійничали. А пакуль што мы Інші паходзім... нас від зони Ось з гэтою зброєю. Нас охороняють. Вояки теж якісь довбануті. Яна правда важить шмат. Людину їм шльопнути, що коника прив'язати. Підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Хіба што у нас пад яе няма гэтых цэлікаў. Даремно ж я тут. Я, дарэчы, увогуле не ўпэўнены, што на яе можна цэлік ставіць. Ай-яй, друзяки мої. Прорвемо. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. Блін, складанае пытанне. Я насамрэч уже прызвычаюся хадзіць. Але ж пити у біса хочу. Можна па кошце заважыць, типу, якая лепей? Ну, я разумею, так. Такого, щоб Підходьте. у ніж шиба. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Тут, карацей, у чым праблема? Я просто уже прызвычаюся хадзіць са зброі, у якой ёсць цэлік. А з абаканам, нягледзячы на тое, што я адносна гэтых зброй у раза вельмі малая, Моя інформація може тобі Приходить. але цэлік гэта імба. Просто на гэтых цэліка няма. А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо. Важыць шмат і цэліка няма. Я дакладна памятаю, што вось на гэты ТРС можна паставіць. Підходьте. Для таких, як І, ви, магчыма... всегда є щось О, можна, інтересне. дарэчы, у бармена паглядзець, можа, у яго ёсць цэлік пад вось гэтую зброю. Тады ў такім выпадку нам не патрэбны вось гэтыя Моя набоі. інформація може тобі День та дідька. пригодитись. Порожній. Ані тобі хабарня. Ані Во, ось якогось приварку. Давайте вось так пакуль паходзім. М'яса таке. Здорово, Мічен. Здоровенний, що прямо з вогню. Що прямо ще шкварча. Так, я не бачу, карацей, у яго цэліка таксама няма, але мне здаецца, у дзікай... Я разумею, я просто хачу яе прыхаваць, бо тут у гэты же час нельга рамантаваць зброю. Не вчаться нічому. де. Хачу яе просто пакінуць на такі больш удалы момант. Життя не варто чи що? Ти йому про аномалію бити. Давайте вось гэтых патронах крыху возьмем. Вось столькі. Така, значить, доля не попишеш. Ні. У нас наш монолітський гарнітур насамрэч уже даволі моцна разбіты. Що написано? Сталкерскі каштуе 30, але я амаль упэўнены, што мы яго недзе знойдзем. Так, сапраўды, не мае сэнсу зараз пакупаць новы гарнітур. Чаго яго шкадаваць? Підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Ну просто тады у такім выпадку мы его даволі хутка разламаем, і нам спатрэбіцца якая-небудзь іншая зброя. Наўзамен. Сталкер, Наприклад, моя тоді інформація гэты. може тобі пригодитись. А Вінтарес, як він там називається? Ай, Я просто спадзяюсь тады, ну, што я да гэтага моманту ў гульні знайду Вінтарес. Підходьте. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Добра, окей, ось так тады пойдзем. Гэта мы пакідаем тут. І ідзем. Все, менеджмент інвентару скончыўся нарэшце. Не, тут вось у гэты час увогуле. Тут па адным з дыялогаў бачна, што яны хацелі дадаць прынамсі аднаго тэхніка у лагер волі. Але яны гэта, карацей, так і не рэалізавалі ў гэтай частцы. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступив Яна, дарэчы, вось гэтая зброя ваншоціць. людям. Даволі моцная. Набували радісно так, як заволає. А, так я і знав. Брешуть, що тут аномалія. Точно. Все, пойдзем. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. А, не, стоп, не пойдзем. Я нейкі квест не здаў. Защитить мир от растущей Пачакайце. зоны. Я пакуль гэтай лухтой займаўся, забыл нейкую рэч зрабіць. проходь, не затримуйся. Так, з кім тут? Каму квест здаваць-то ўвогуле? Інформація може тобі пригодитись. Підходьте. А, вось гэта, Ані боже. тобі Ви всегда є хабарня. щось Ані інтересне. якогось приварку. Так, што за заданне?
Ён нам даў начную зорку. Все, працы ў яго больш няма. Што за Моя начная зорка? інформація може тобі пригодитись. Гаўно нейкае. Табе патрэбна начная зорка? Не патрэбна. Тады так забірай. Як справа? Підходьте, підходьте. Тобі сюди не можна. Все, нарешті. Проходь, не затримуйся. Дробовик. Хочется налегке ходить, бо я шмат всякалякага гаўна з сабою таскаю. І калі яшчэ ўзяць з сабою дробовик, дык, блин, на яго звычайна яшчэ патроны важаць шмат. Таму карацей яго з сабою браць не хочацца. Так, нам сюды. Все, заховываемся, пойдем. Так, зараз гэта я буду з дзіўнымі акцэнтамі, так? Волкодав, у нас гости. Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Что с ним будем делать? Ты что, не знаешь, что с свидетелями делать? Кончайте его. Без шума и пыли. Это я вас зараз. Понял, сделаем. Без шума, без пыла. У меня такая зброя, что... Алло! Ну, мудні нейкі. Там нейкі хлопец спрабуе да іх дакрычацца. І не атрымоўваць. Слухайце, ну гэта не зброя, а імба нейкая. Так, спатрэбіцца лутаць гэтую усе патроны і, магчыма, нават разладоўваць зброю, збіраць. Так, АК з цэлікам. Але у нас ёсць цэлік на АК ўжо. Да боже. Артефакт. Артефакт мы возьмем, артефакт мы продадим. Так, не, вось гэта забирай. К вам лезет какой-то сталкер. Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял. Он что, один перестрелял наших снайперов? Так, ну-ка, зараз мы Да. Отправь пару ребят прикрыть ваши задницы. выбух устроим. Сейчас отправляю. Ну все, вовкодави, ти дострибався! Ён, дарэчы, не ў мой бок зараз глядзіць. Вони вас як цуциків! Я не ведаю, як ён так страляе. Все, паляцеў. Так, зараз катсцена пачнецца, трэба як мага хутчэй. Толькі артефакты будзем збіраць усе адно. Вот и все. Нету вашего вертолета. Сейчас вы получите. Крысы правительственные. Так, а як тут прайсці, я уже не памятаю. Все, почалася катсцена. На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми... Добрый вечер, котенок, добрый. Допоможи нам пробитися через захід біля заводу. Я тобі скинув координати. Будь обережний, вовкодавець говоритиме біля вертольота. Як бачиш,
проходим по крысе сталкера с белорусской локализацией. Короче, ты, ученый болван, или отдаешь мне результаты, или уедешь отсюда в пластиковом мешке. Яка недзе месяц ці полтора тому назад з'явилася. Словами відкривої качки, а не мої праці. Професор, ти ж умний чоловік. Отдай інформацію, де на всі 4 Дайте хусенько гэтых бомжей раскидаем. Якщо ви не хочете, щоб я знищив результати досліджень, тримайтесь подалі. Коли я з долею запрыгнуть. Ну, поехали, парни. Слухайте, ну з этой зброї ввогуле просто смех. Я нічого зробити не можу. Ай-яй-яй. Я ледь не загинув. Де он? Слухайте, навіть навіть один з гэтых, з навукоўцаў жывы. Так, все? Ты чакаеш? Чакай. Ты спозднился. Так, сэр. Вітаю, кацёнак. Дзякуй, што далучыўся. Мы адкуль? Ну я дык зараз з Польшчы. Так, стоп, я не... А, гэты не памер яшчэ. Давайте пакуль што походим, поазбираем. Блядь. Позбирали. Полутаемся крыху. І потым тады ўжо будзем рушыць далей. Гэты хлопец усё адно нікуды не сыдзе. Он нас пачакае. Так. Я, кацёнак, нават не адразу зразумеў, пра якое свята ты кажаш, калі шчыра. Але дзякуй. Так, гэта галутанулі, пачакайце. Тут недзе яшчэ былі хлопцы. У гэтага нават РПГ нейкае з сабою. Ну слухайце, гэта пэўна шмат каштуе. Можа можна будзе з сабою ўзяць і скінуць навукоўцам? Ладно, насамрэч, я ўжо казаў раней, што мне і так уже хапае грошай. Я так уже налутаў тут усялякага гаўна. Таму няма сэнсу. Давайте, пэўна, і гэтую зброю таксама лутаць. Наконт свята я тут хутчэй далучуся да мета Егора. Я-то сапраўды таксама не зусім упэўнены, што у дадзеных умовах такое ўжо нам свята. Калі шчыра.
Так, крыху налуталіся. Слухайце, можа ён пачакае, і мы адразу стрэльбу паспрабуем дастаць. Я вось што думаю. Чакайце. Я ж памятаю, што яна недзе тут ляжыць, так? Давайте паспрабуем адразу просто взять. Я, правда, уже не зусім памятаю, як тут трэба заскокваць сюды. Ай-яй-яй. Бляха, я захрас. Паспяхова. Так это ж яна, правильно? Найс. Дарэчы, кацёнак, там прымацаваная спасылка на беларускі пераклад. Так што пампуй, карыстайся. Фрымана нас знайшлі, дарэчы. Чорны каршун. Ну я, хутчэй за ўсё, я не буду браць гэтую зброю. Бо... А хаця ведаеце што? Я, хутчэй за ўсё ж зараз пойду вярнуся у карчму. Ай-яй-яй. Бо трэба будзе зараз скінуць гэтую дубальтоўку, каб сабою яе не цягаць. Слухайце, давайте, можа, ведаеце, што паспрабуем? Няхай гэты хлопец сапраўды тут стаіць, нас чакае. Я магу просто захавацца на ўсялякі выпадак перад тым, як рушыць далей. Просто каб упэўніцца, што я нічога не зафейлю. І я, магчыма, зараз вярнуся да Сідаровіча. Ой, фу, да Крашмара, не да Сідаровича, божухна. Распродадзімся крыху, продадзім пару вінтовак, якіх мы налуталі. Як тут падняцца, дарэчы? Так я перад гэтым захаваемся. Бо я нешта... У меня есть такое подозрение, что можа квест зафейлится праз тое, што я зараз сыду з гэтай лакацыі. Давайте так уже, калі будзе трапляцца артефакты, іх таксама будзем збіраць. Стоп, я гэтых хлопцаў не лутануў, я так хуценька пабег. Ці лутануў? Ну, з гэтага, прынамсі, не лутануў. Так, а што я ўзяў такога? Да божухна.
Давайте пить тады что-небудзь, я не ведаю. Вось я зараз гэты артефакт таксама возьму, у меня зноў перагруз будзе. Давайте крышечку пробяжимся, як мага хутчэй дайсці да кашмара. Ну я калі што я на усялякі выпадак захаваўся, таму калі зараз квест зафейліцца. Ага, задание страченное. Так, я заруінів. Блин, ну ведаеце што, прыйдзецца, значыць, з гэтым хлопцам ісці далей. Карацей, ну і хер з ім. Асабліва не пагандлюем. Я не ведаю, давайте прям тут скидывать то, что мы налутали, то, что мы с собой тягнуть не будем. З гэтага коршуна я таксама выкіну. І вось гэтыя набоі. Так, абразанка гэта квеставая. Все, пойдем тады. Дароўкі. Сталкеру памажы. Мы вярталіся з янтару і нас падбілі найміты. Кажуць, ім трэ інфармацыя. Але як пэўна застрэляць нас. Добра. Дзякуй, сталкеру. Ваяр з мяне дрэнны, але я знаю дарогу. То я весціму, а ты асланяй нас. Бывай. Як скажеш, мічений. Тільки йди першим, а я за тобою. Боєць із мене поганий. Краще тобі розвідувати дорогу. Добра, пойдзем. А гэты хлопец, твой сябар, не пойдзе з намі? Я бачу, що там бягуць. Блях, а дзе хлопец-то? Чакайце. Вони йдуть за нами! Мічений, зупини їх! А ти де? Ледь хлопца не згубіў. А адкуль яны ідуць? Так, ну один уже не ідзе. Бляха, ну з гэтай зброі, канешне. Нават на такім этапе гульні уже, ну занадта проста. Так, тут недзе мусіць быць яшчэ некалькі. Так я нешта іх не бачу. Вы дзе? Яны ж мусяць адсюда прыбягаць, правильно? Так, а дзе яшчэ адзін памёр? За платом недзе тут. Ладно, я уже не буду кожнага лутаць, тут пакуль іх знойдзеш. Пачакай, так яны да нас не прыходзяць.
Так, ну вы гэтага бачу, памёр, сапраўды. Ёсць набоі? Няма. Так, давайте. Я спадзяюся, нашага хлопца зараз не заб'юць. Дзе ён? Блях, як... Я хацеў з ножа яго, а ён нас заўважыў. Йдемо скоріше, поки нікого немає. А, бляха. Бяжыць? Дзе ён? Вижу кругом возле стройки. Сейчас мы его возьмем. Мічений, зупини їх! Вони повбивають нас! То я зараз їх возьму. Не хвалюйся, зараз розв'яжемо ситуацію. А де ще? Так, бачу яшчэ аднаго на радара. Так не разумею, дзе ён. Не ты, Горы, ты сыходзіш? Ці ты камусьці іншаму? Да пабачэння сказаў. Йдемо скоріше, поки нікого немає. Или сыходзіш, то да пабачэння? Я, магчыма, сам уже хутка... Сам уже хутка буду вырубать. Йдемо скоріше, поки нікого немає. Нам уже броню уже зусім разломали. А, божухна. Серьезно, мне сказали до побачення? До побачення? Это ворог мне сказал такое? Я навіть не зауважу. Мічений, попереду в тунелі аномалія жарка. Треба йти по одному, так більше шансів вижити. Добре. Йди першим. Коли я побачу, що ти дістався кінця тунелю, то піду слідом. Зважай на вогняні пастки. Їх можна виявити за маревом, яке спричинюють струмені гарячого повітря. Добре. Так, а Картя, ён тут буде шакать, правильно? Так, там зомбаки греються, я бачу. Куди ён стріляє? Що там відбувається? Ай-яй-яй-яй. Бля, только не кажите, что я не заховывался. Божухна. Так, а где... Я болты шукал, ледь знайшов. Так, ну зомби усе згорели. Зараз ми хутенько пройдемо, просто полутаємо всі артефакти паралельно. До речі, на клондайк артефактів ось є ще одна локація, де гэтых артефактів як до сраки. Так, тепленько. До речі, доволі зручна аномалія, бо яны підсвічують місцевість. Так мало того, что тепленько, так яшчэ и светленько.
Так, мы все собрали, что треба. Почекайте, я могу зомба хутенько ножом пырнуть? Дальше на зомбов сапраўды можна нават патроны не марнаваць. Бяжыць? Бяжыць. Бляха, ён у анамалію трапіў. Ты жыві толькі, калі ласка. З ім жа яшчэ квест будзе, наколькі я памятаю. Я думаю, мы ўжо паразмаўляем. Всё. Бляха. Ён не спыніцца, трэба іх забіваць. Стой. Куды побег? А что с трапностью? Нарешті ми в безпеці. Не, я разумею, що його адзенне супраць аномалії, але ж ён падгарэў, ён біжаў, гарэў. Флешку. Це результати останньої експедиції. Я впевнений, бармен за цю інформацію добре заплатить. Добре, дякую. Хух, няўжо мы ў бяспецы? Нарэшце, дзякуй за помощь. Я вінны Вашэцю. Вазьмі хоць гэтую флешку, то копія вынікаў апошняй экспедыцыі. Бляха, дождж пачаўся, я бачу. Я пэўны, кашмар за гэтай звесткі добра заплаціць. Так, мы прыйшлі. Значаны, калі Вашэць зойдзе да нашай мабільнай лабараторыі на янтары, то мы падаруем Вашэцю адмысловы навуковы гарнітур. Нарэшце. Гэта, дарэчы, сіва, наколькі я памятаю. Ну, я спадзяюся, прынамсі. А, не, гэта не сіва, гэта лухта. Нейкая. Я спадзяваўся, што мне сіву падарыць. Ладно, бывай. Карці, мы наконт пытанням. Потым з ім паразмаўляем, калі ён дойдзе. Подаруємо тобі польовий скафандр науковця. Так, ты ўжо казаў. Пойдзем. Ты тут будзеш? Пойдзем. Все, побегли. Може лутануть их? Кутенько. Бляха, ён пабег. Я спадзяюся, там зомбоў няма. Яго не заб'е ніхто по дарозе. Цікава, дарэчы, вось ён жа пабег далей, а мы праз загрузку. Ну, вылічваў бяспечны шлях. Вось ён дзе? Ён за намі зараз ідзе, ці дзе ён? Ці ён ужо наперадзе? Ці ён ужо там у лабараторыі? Ну, навукоўцы гэты. Так, я спадзяюся, ён дайшоў. Так, тут ходзяць нейкія дакладна не навукоўцы. Божухна. Што у вас ёсць, спадары? Зомбакі. Мы зараз хутенька тут побегаем, позабіваем усіх гэтых бомжэй на гэтай тэрыторыі. А можа не. Дарэчы, зараз даведаемся, на якой мове размаўляюць навукоўцы. Ну хаця з іншага боку, гэты конь размаўляў на украінскай, тады магчыма, што і галоўны гэты ў іх таксама на украінскай будзе. А не на расейскай як.
Як вайскоўцы. Біг Бен. Дарэчы, ты вот трэба скінуць тут недзе. Каб не цягаць з сабою. У тебе нема пам'яті. Зрозумійте. А здійснити калібрування Всьо, це зараз найс. дуже важливо. Найс. Мені плювати. Я один нікуди не піду. Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо. Всі залежимо. Спадар Сахаров. Поки вештаються Вітаю вас. всюди. Так, а дзе тут была Нікуди схованка? не любить. У сэнсе гэты? Вось гэты. Давайте скидывать сюды. Вось гэты пісталет. Бо я не буду з ім хадзіць, ён важыць, я не бачу ў гэтым сэнсу. Так, гэтыя патроны мы пакуль з сабою пакінем. Давайте мы іх пакуль што скінем. Бо я ў лабараторыі у любым выпадку пайду вось з гэтай зброю. Гэтыя патроны нам пакуль не патрэбны. І магчыма абразанку скінем мы на абратным шляху. Так, карацей так, я так і зраблю. Мы на абратным шляху, калі будзем вяртацца на у карчму, мы яе возьмем адсюль. Трэба толькі не забыць. Так. Ну все, ты паглядзеў у камп'ютар. Ідзі сюды. Алло. Так, я памятаю. F5. Не, ён сам падышоў. Так, вось ён нам падкінуў, дарэчы, гарнітур. Эколог. Дзякую. Значаны, так? Вашэць памог майму калегу Круглову ўратавацца. І як падзяку я хацеў бы падараваць Вашэцю наш працоўны гарнітур. Даволі зручная рэч, я скажу. Ці магу яшчэ неяк дапамагчы Вашэцю? Пацук? Дзе пацук? Я нешта не заўважу. Я шукаю лабараторыю X16. Кашмар сказаў, што тут могуць знаць, дзе яна. Мы ўжо даўно вывучаем эмісію лабараторыі X16. Туды не прайсці без спецыяльнай аховы. Мы распрацавалі адпаведную прыладу, але каб яе наладзіць, трэ зрабіць пэўныя памеры. Калі Вашаць паможа нам, то займе працоўны прататып, з которым можна прайсці да лабараторыі. Памеры? Так, зрабі патрэбныя памеры разам з маім калегам. Тады я наладжу прататып ахоўнай прылады і дам яго Вашэцю. Гэтая прылада мае дазволіць Вашэцю прайсці да лабараторыі. Добра, я згодны. Цудоўна, пагавары з Кругловым, выходзьце. Ён мае ўсе патрэбныя да працы. Добра. Давайте з ім пагандлюем. У Сахара? Слухай, сапраўды. Я думаю, ты меў на ўвазе, што тут нібыта недзе пацук бегае. Я яго просто не заўважыў. Так, сапраўды пацук. Я крышыра, мне здаецца, нават і не заўважаў раней. Дай пагандлюем. Так. Эколог. Давайте яму скідваць усялякі кал на кшталт вось гэтых кропель. Мы іх, дарэчы, налуталі просто неймаверную колькасць. Агняная галка таксама, я хутчэй за ўсё я таксама скіну, бо ў нас ёсць... Дзе гэты артефакт, дарэчы? Вось гэты марскі вожык, ён больш радыяцыі прыбірае. Так, вось гэты таксама прадаем. Гэта скінем. Слухайце, пачакайце, можа трэба было паглядзець, якія ў яго ёсць квесты? Я шукаю працу. Прынесці унікальны гарнітур. Вось гэта я не памятаю, дарэчы. Знайсці граві. Здабыць сноркавую часціну.
У лабараторыі, дарэчы, будуць сноркі. Магчыма, можна будзе забіць аднаго і ўзяць кавалачак з... Добра, давайте гэта возьмем. Граві. А ці ёсць у нас граві? Так, у нас ёсць граві, дарэчы, мы адразу яму можам яго здаць. Атрымалі аптэчку 5000. Ну, не дрэнна. Знайсці медузу. Медуза у нас таксама ёсць, так? Так, і медузу таксама зараз кінем. Так, яшчэ крыху грошай падкінуў. Агняную галку. Я якраз... Я таму і спыніўся, бо я ведаў, што ён зараз. Адразу 2 сталкера стрыміцца? Сур'ёзна? А хто яшчэ? А, магчыма, у гэтага... У Шаграэля? Другая частка? Дарогі на нравится цымтарь, дарэчы. А, у цябе альянс? Сур'ёзна? Вітаю, альянс, дарэчы, таксама. Так, давайте яму агняную галку скінем. А ў Шагрэлі ўжо 3-я, ну ён хуткі хлопец. Так, знайсці агняную галку, я бяруся і забіраю яе. Ён нам нейкую плеўку даў. Зараз паглядзім, што гэта. Месячнае святло, вось гэта ўжо на нас няма. Я вас не памятаю, што за унікальны гарнітур. Вось гэты квест я ўвогуле не памятаю. Ладно, давайте возьмем, калі што... Можа, ён недзе у лабараторыі будзе. Так, бывай. Не, стоп, не бывай. Так. Так. Нешта яшчэ табе трэба скінуць. Забяры пырскаўку. Плеўка, дарэчы, дае вялікую ахову ад хіміі. Так, калючку скінем. Крышталеву калючку скінем. Усе гэтыя выкруты, гравіі мы таксама паскідваем. Альянс, дарэчы, так, а сапраўды, ты чаму не ўключаеш стрымы па покеру? Так, гэта скідваем. Давайте яму антырадын прададзім крыху. Мне столькі не патрэбна. Няма настрою? Ну, бывае, разумею. Ты, дарэчы, гэтым як працаю займаешся, ці гэта хутчэй як хобі? Маджок? Не ведаю, што за маджок. Ну, назва быццам бы такая знаёмая, але... Слухайце, давайте скидывать, можа... Я аптэчкі таксама крыху прадам. Возьму у яго набояў, бо страляць спатрэбіцца шмат. Набоі нам спатрэбіцца, а я не ўпэўнены, што тое месца, куды мы ідзем, там будзе хапаць вось гэтых набояў. Што яшчэ можна скінуць? Давайте, дарэчы... Стоп, а ў які момант у яго з'яўляецца сіва? Я вот нешта не памятаю. Чакайце. Бывай. Так, трэба вось што паглядзець. Охота ад пякоты 90, охота ад порвы 15, ад куляў 20. Слухайце, я хачу ў гэтым гарнітуры пахадзіць, прынамсі ад усялякіх анамалій, таксама ад спякоты, ад хіміі, даволі моцна абараняе. А вось гэта я прадам ужо, все, наспеў час. Так, ён уже весь разбіты. Забірай. Все, я падрыхтаваны, мне здаецца, ісці да... Давайте гэта скінем пакуль.
Потым разбярэмся, што з гэтаю плеўкаю рабіць. Все, 34,5 кілаграмы. Черт знал, ты царица. Артефакты. Все, я падрыхтаваны рушыць далей. Так, пачакайце. Я нешта прапусціў. Уже больш за 10 гадоў. Ну, круто, круто. Не, я разумею, Альянс, што гэта, ну, тыпу, не пра весялосць, а пра сапраўды пра заробак грошай. Гэта зразумела. Так, а що тут у нас? Так, ведаеце што? Давайте захаваемся. Я спадзяваўся, што я, магчыма, на гэтым стрыме ўжо скончу вось гэтую лабараторыю, але ведаеце, што я крыху нават стаміўся. Магчыма, тады ўжо мы пачнем наступны стрым з таго, што пойдзем у гэтую X16, як яна там называецца. А зараз давайте, можа, паглядзім, каго зарэдзіць. Выбачайце, калі то вы толькі зараз прыйшлі, можа, хацелі крыху паглядзець сталкера. Але я сапраўды, я ўжо, ну, я стаміўся. Хочацца крышачку адпачыць. А давайте, ведаеце, што я вас скіну на Шхрэля, у яго там далей сталкер. Ці давайте завітаем да Якуткі. А вы ж калі потым, калі вырашыце, так сходзіце пехам да Шхрэля. Карацей, я стартую рэйд на Якуткі. Дзякуй усім, хто сёння быў. Будзем зараз адпачываць. Пабачымся яшчэ. Дзякуй усім, хто завітваў.